Что-небудзь. Добрай раніцы, добрага дня. Сёння гуляем у Ведзьмара першага. Жывы. І там была праблема з гукам, я ўсё яшчэ правяраю. Так, усё добра, па выглядзе ўсё добра. Зараз. Момант, невялічкі перапынак, мне патрэбна нешта прадышацца. Зараз буду. Вітаю раёна, вітаю рэгана. Сёння гуляем у першага ведзьмара. Гэта самы пачатак гісторыі. Наш вядзьмар белы воўк пасля падзей кніг я не дачытаў усе кнігі, так што я лора сусвета ведаю, ну, так сабе, але прайшоў усіх трох ведзьмароў. І гэта, ну, калі бы я рабіў топ частак для сябе, то я бы зрабіў трэцюю на першым месцы, першую на другім месцы і другую на самым апошнім месцы для сябе. Вось. Мне вельмі спадабалася першая частка, я доўга не жадаў гуляць у другую, яна мне вельмі не заходзіла другая частка ў параўнанні пасля першай. Вось. Доўга не мог сябе прымусіць, я нават думаў скіпнуць другую частку ўвогуле. І калі выйшла трэцяя, яна была вялікім там хайпам, усе вельмі задаволеныя былі. Я такі, ну, гэта часовы хайп, ведаеце, тыдзень-два яны пабесяцца і хопіць. Прайшоў год, і ўсё яшчэ абмяркоўваюць трэцяга ведзьмара, і ў выніку я вырашыў, што трэба, наганяць. І тады толькі пагуляў у другого ведзьмара і ў трэцяга. У другой, так, другая дрэнна пачынаецца, другая частка вельмі добрая, другая частка не вельмі неблагая, як вызначылася потым, але пачатак нудны для мяне кабзда. Ось, вітаю ескі гаспадар, вітаю М-Сінкер, вітаю усіх. Ось, зараз будзем пачынаць. У гульне ёсць некалькі агучак. Мы можам пагуляць з ангельскай агучкай, а можам пагуляць з польскай. Субтытры і ўсё астатняе пакіну на ангельскай, але не будзем гуляць на польскай, пакінем на ангельскай, так? У сэнсе, у сэнсе польская. Польскую, добра, дамовіліся. Ты 3 разы вітаю, Волчара. Я 3 разы пачынала другого ведьмара і так і не прайшла. Я яго пачынаў разоў 10 альбо 15. Мне флотзам там мясцовы, ён так ужо ў пячонках сядзеў, я не мог просто... Але калі яго пераадолець, то там насамрэч файна. Ну, яна добрая, калі вы праходзіце флотзам. Вось гэта першы горад, які, ну, там, здаравенны кавалак гісторыі. Вось калі яго перажыць, то тады нармальна. Я рэкамендую паставіць максімальна нізкую складанасць, таму што там не цікава паляваць на монстраў, у флотзаме тым больш. Вось, вы ставіце самую нізкую складанасць, прабягаеце яго, просто прымаеце там рашэнне. Успрымайце гэта як туторыял і пралог, не успрымайце гэта як частку гульні. Ось. Ну, не, я не веду, першая мне і візуальна сумна было, і неяк і... Вітаю у суполцы Sleeping Dragon. Добра, зараз будзем пачынаць. Я не ведаю, у нас там у пачатку даволі прыгожы трэйлер, тых, хто гулялі, вельмі мне падабаецца, але ён, на жаль, праігрываць толькі пры запуске гульні. Вось, і давайте, можа, з яго пачнём. Я зараз зноў перадпушу гульню. Вось, на жаль, захоп акна не працуе ніяк на ведьмара першага, таму мы будзем гуляць, ну, з захопам поўнага экрану.
Не, трейлеры не на гульнявым рахавіку. Это пререндер. Nazywał się Geralt z Rivii. Był wiedźminem, zabójcą potworów. Dostał nietypowe zlecenie. Miał zdjąć klątwę z królewskiej córki. Wystarczyło spędzić z nią noc. Od zmierzchu do świtu. Ale królewna była zaklęta w potwora, strzygę. Zdrajca odpowiedzialny za klątwę miał być przynętą.
Wiedźmin odczarował królewnę. Stał się sławny. Potem wielka wojna zmieniła oblicze świata. Nastał czas miecza i topora. Czas pogardy. Słuch o Geralcie z Rivii zaginął. Ale to już inna historia. Вельмі круты сінематик, калі ён выйшаў, я такі, я браў і просто перазапускаў гульню. По-моему, дзесьці можна было яго перазапускаць у гульне самой, і я просто яго пераглядаў, тупо пераглядаў. Вельмі круты, доўгі такі кінематаграфічны, паўнавартасны, комплексны з гісторыяй, вельмі крута. Sleeping Dragon, вітанкі, глядзеў стрымы дагэтуль на YouTube, але на трансляцыю Ведьмара не вытрымаў, зарэгістраваўся на Твічы, і вельмі цікавую рэліфа стрымы. Віншую з агітачоўскім аккаунтам, вітаю у суполцы. Так, дапрайду Kingdom Come Deliverance 2, вернуся до гештальту Ведьмара. Я думал, ты уже пройшла. Вот Remains of Edith Finch атрымлівае 2500. Нават з ангельскай не прыйдзецца перакладаць. Ну, я скажу шчыра, польскую трэба, ну, калі зусім незвычна, ну, напрыклад, я, як чалавек, які з польскай пазнаёміўся, ну, даволі позна, я скажу, яна, ну, калі зразумееце базавыя прынцыпы, як яна фармуецца, то, ў прынцыпе, потым ты пачынаеш чуць рытм гэтай мовы і разумееш яе, таму што словы рэальна, ну, вокабуляр вельмі такі падобны на беларускі. Вось, я не памятаю, колькі там адсоткаў аднолькавага вокабуляру, просто фармаванне словаў і вось як, ну, рытм мовы, вось да яго прызвычаецца патрэбна. Таму, я думаю, пераклад не той, каб супер патрэбны, але галоўны сэнс можа варта будзе перадаваць. Кожны раз да дрыжку. Блін, аж ранейшы трэйлер. У мяне, ведаеце, я яшчэ не пачаў гульню, я вам яшчэ раскажу, просто потым пачнецца катсцэны і сюжэт, і я не змагу з вамі падзяліцца гэтым. Я набываў гэтую самую, у мяне была ліцэнзія першага Ведьмара. І у ліцэнзіі у вас шоу гэты самы дыск самой гульнёй. Я думаю, што там 2 дыска на саму гульню і на гэты сам, ну, па-тыпу, 2 дыска ідуць на саму гульню, але не, там ішоў дыск, і другі, гэта быў дыск саундтрэка музыкі натхнённай гульнёй The Witcher. Я вельмі рэкамендую пашукаць па тыпу Music Inspired by Witcher. Знайсці гэты альбом дзесьці ў інтэрнэце. Я думаю, можа дзесьці на платформах стрымінгавых нешта дзесьці павінна быць усё яшчэ. Можа на Ютубе тым жа можа ёсць кампіляцыя. Вы просто паслухайце, там ёсць і метальчык, і фолк-музыка, і там ёсць ведьмарскі рэгі. Так што, калі вам цікава, там хапае рознага, і гэты альбом да дыр тады да заслухаў, ачмурэннейшая рэч. Вельмі дзіўна. Я не гавару, што там вам па тыпу, яно ўсё будзе ў розным стылі. Кожная песня ў сваім стылі, зусім не супадаючы, дзесьці проста эмбіент, дзесьці штосьці. Так што вы падрыхтуйцеся да гэтага маральна, таму што там будзе ўсё... Можа быць, вы знойдзеце штосьці для сябе.
Я неяк не вучыла польскую, але нават тады даволі добра разумела. Я па свайму меркаванню кажу. Ну, гэта не распаўсюджваецца, я бачу, што камусьці прасцей, камусьці складаней. Мне было складана, пакуль я проста не прачытаў базавыя правілы польскай. Ну, я пакуль не зразумеў, не пабачыў як бы сувязі, як бы, ну, як трансфармаваць, як разумець. Вось, потым стала вельмі проста. Ось. Як мне падабаецца, як выглядаў Геральт тут, падрапаны вулічны кот, не тое, што ў трэцяй. Трошкі ёсць, ён такі, ведаеце, вось тут ён літаральна такі пабіты жыццём, ведаеце, просто чэл. Гэта круто, гэта падабаецца. Ведзьмары дастаткова складаная польская мова, прынамсі ў кантэксце кніжнай серыі, бо шмат слоў са старапольскай, а таксама дастаткова незвычайная лексіка ў сялян. Ага, я не чытаў, тым больш на польскай першага ведьмара. Я прачытаў толькі першага ведьмара. Вось, ну, па-тыпу, гэта я пазнаёміўся пра існаванне кнігі, я даведаўся дзесьці ў сярэдзіне гульні. Я зразумеў, што, мне дакладна расказваюць гісторыю на падзеі, ну, не ў сярэдзіне, ладно, у сярэдзіне першага акта. Пакуль вы там у зіму ідзеце яшчэ. Ну, будзем зараз ісці, дарэчы. Вось. І дзесьці ў сярэдзіне яго я зразумеў, што ёсць падзеі па-за межамі гульні, бо немагчыма, занадта шмат лору мне накідваюць, і падзеі, і адносіны, пра якія я нічога не ведаю. І тады я зразумеў, што хутчэй за ўсё ёсць кніга. Альбо серыял, альбо нешта, і потым я пайшоў шукаць, і я знайшоў. Ось. Для мяне гэта было адкрыццём. Я пачаў гуляць першую частку, абсалютна не ведаючы нічога пра сусвет ведьмара. Давайте паехалі, у нас уже 20 хвілін стрыма, а я яшчэ не пачаў гуляць. Так. Будем праходзіць. Прапаную наступнае. Я не ведаю, я магу змяняць складанасць потым у гульне ў самой? Я просто жадаю пагуляць на самым хардзе, але я жадаю гэта зарабіць ужо пасля таго, як мы пройдзем пралог і бар'естаў першых, калі нас выпусцяць у адкрыты сусвет. Буду там кабзда. Ну, я гуляў на хардзе, і ну, мы можам шмат часу згубіць на гэта. Давайте будзем на медіуме сёння. Калі атрымаецца, я перавяду на хард потым. Так, будзем кіраванне клавай. Паехалі. Pięć długich lat Królestwa Północne leczyły rany po Wielkiej Wojnie. Tysiące istnień pochłonęła zaraza i głód. Ocalałe komanda elfów i krasnoludów zapadły głęboko w lasy i zbierały siły do ostatniego, rozpaczliwego zrywu. Na traktach i gościńcach, na polach dawnych bitew niepodzielnie rządziły potwory. Coraz częściej można było usłyszeć pytanie: gdzie są Wiedźmini? Północne rubieże Kedwen, Góry Sine. Rok 1270. 5 lat po Wielkiej Wojnie. Gdzie ja jestem? Połóż się. Wszystko w porządku. Nie mam pojęcia, gdzie byłeś, ale najważniejsze, że żyjesz. Aczkolwiek wyglądasz, jakbyś wygrzebał się z grobu. Nic nie pamiętam. Wkrótce pogadamy na spokojnie. Zbliżamy się do Kermoren.
Jesteśmy w domu. Leo, biegnij po Tris. Aż czas dobiega końca, Wiedźmini. Cieszcie się, póki możecie. Źle, nie było parady. Ile razy mam powtarzać? Po piruecie zawsze parada ukośna na plecy. Zawsze! Minęły zaledwie 2 dni, odkąd cię znaleźli. To w dużej mierze twoja zasługa. Dziękuję, Tris. Nie ma za co. Przypominasz sobie coś? Niewiele. Spójrz na dół. Znam te ruchy. Piruet, zasłona, cięcie. Nie wiem dlaczego, ale kiedy z tobą rozmawiam, czuję więź. Wiem, że byłaś kimś ważnym. Geralt, my... A! Muszę to przemyśleć. Z tym nie będzie problemów. W Kermoren czas płynie powoli. Udało się! Nie było najgorzej. Odpocznij chwilę. Jak sądzisz, Geralt, nadaje się już na szlak? Poczekajmy na resztę. Jest sam. Magister obiecał 50 orynów za każdego odmieńca. Jest mój. Wesemirze, mamy gości! Zamknę bramę. Geralt, biegnij do manekinów i bierz miecz. Ось у нас катсцена пройшла. Нарешті. Так, по порядку. У нас коментарів набралося. Це Відьмара більш за все гульні подобаються. Я хутчэй пагаджуся. На моім... Зноў жа, але я пазнаёміўся праз сусвет Ведьмара, праз гульні, таму можа у мяне, ну, ведаеце, як по таку эфект так само, качачкі маленькай. Ты што першае бачыш, то і прыемна. Ось, таму, можа быць, я і не ўспрыняў, ну, не настолькі добра ўспрыняў кнігу. Ось. Так, кшест огня, вельмі насычаная лексіка, якую і не ў кожным словніку знойдзеш. Але ў гульне, кажу пра другую трэцюю частку, пытаецца больш сучасная лексіка. Дарэчы, чуў пра, ну, пераклады на беларускую Ведьмара, ну, што там вельмі такая, ну, адпаведная лексіка таксама. Ну, вельмі добрая водытка на гэтую тэму чуў. Катсцэна на рухавіку. Так, я падумаў, ты казаў пра катсцэну вось гэтую, якая перад намі была, якая пачыналася і тут праехала. Ось, і таму я сказаў, што пра рэндэр. Не падабаецца ў першай гульні. Што мне не падабаецца ў першай гульні, так гэта жаночыя строі, такая крынжаціна. Я так здзівіўся, я шчыра, я забыўся, якія там строі, і, ну, я адносна недавно, можа, пару гадоў таму запускаў першага Ведьмара, самы пачатак, па ностальгіі проста хацелася. І запусціў, і такі, блин, я не памятаю гэтых строяў, я не памятаю, што Трыс так выглядала. Я такі паглядзеў на Трыс, ні халеры сабе, Трыс. Я ўжо неяк прызвычаюся да таго, як яна выглядае ў другой і трэцяй частцы, і абсалютна забыўся, як яна выглядала перш. Спадзяюся, цвіч не забаню. Так, у нас дзесьці новы квест, падабраць зброю. Так. Нагадваю, гэта гульня мае ў сябе механіку літаральна база, ну, гэтых самых. Тут можна пераключыцца ў рэжым стандартная РПГ, то бок вы просто клікаеце на ворага, у вас кіраванне тупа мышу і ўсё. Шайні без майнкова. Я шчыра не памятаю. Дарэчы, у нас стоек пока няма. У першай частцы была штука, якую прыбралі потым.
Мне потрібно тиснути? Усё. Зрозумів. Так, двоє грузів працює смерть. Блок у нас пока не навчили, по-моему, а его, я не помню, что у меня вот есть, просто усиление базовое. Nie powinieneś był zbierać ze mną. Мы корыстные. А як режим цікаво підключати? Ну, по типу Geralt, камера узяти. jak się czujesz? Nic mi nie jest. Ktoś wie, kim są napastnicy? Zwykli bandyci nie odważyliby się zaatakować Kermoren. Tyle to i my wiemy, Marigold. Może wykorzystasz swoje sławne czary. W swoim czasie, Lambert. Wystarczy. Trzeba sprawdzić, czy nie przedostali się inną drogą. Idziemy na górny dziedziniec. Идем на единицу. Давайте. Там вверх. А мне, щиро кажучи, Ведьмар не подобаецца наогул. Мне што не тое шарнуха дзеля чарнухі для мяне. Ну, я скажу так агулам. Ну, гэта дарк фэнтэзі ўсё ж такі, так? Ну, Ведьмар, у прынцыпе, дарк фэнтэзі, але пры гэтым ён не такі... Ён... Як гэта? Нешта сярэдняе, карэче. Ён не настолькі змрочны, абсалютна бяздонна змрочны, як там нейкія творы ўвогуле. Але, ну, таму, каму падабаецца. То бок, калі вам трошки падабаецца такі змрочны фэнтэзі, то вось Ведьмар, калі ласка. Co się dzieje? Próbują wyważyć bramę. Bez tarana mogą sobie próbować... Możesz w mordę! Co to za bydle? Przeraza. Będzie ciężko. To Savola, znam go. Chorobliwie ambitny, amoralny magik. Wchodzą! Przygotujcie się! Ось гэта пачвара. Гэта пачвара, по-моему... Jest ich więcej! Ładnie, Dostali to się na wtedy. górny dziedziniec! Ten w okularach to magister. Zabójca do wynajęcia. Wyczuwam magię. Tam musi być czarodziej. Magister, znasz drogę. Do roboty. Ten magister jest ścigany listem gończym w Redanii, Temerii i Kedwen. To kawał bydlaka. Ale czarodziej? Nie słyszałam o nim. Bardzo to wszystko ciekawe, Marigold. Ale bardziej mnie interesuje, czy możesz unieszkodliwić tego Savollę. Resztę załatwimy po wiedźmińsku. Mogę spróbować. Uwaga, zbliżają się. Przeraza to jeden z najgroźniejszych potworów, z jakimi miałem do czynienia. Ale ma słaby punkt. Jest bardzo wrażliwa na hałas. Dzwony na górnym dziedzińcu! Dokładnie. Eskel, Lambert, pomożecie mi zatrzymać Przerazę i bandytów. Leo, trzymaj się z tyłu. W tym czasie Geralt otworzy nam bramę na górny dziedziniec. Kiedy już tam będziemy... Tris, mogłabyś zatrzymać Savollę i jego zielonego pupila, żebyśmy mogli się przygotować przed walką? Coś wymyślę. Zatem do dzieła. Na początek trochę ich tutaj wykrwawimy, później wycofujemy się na górę. Geralt, musisz się przebić po murze do zniszczonej wieży. Jest tam przejście na górny dziedziniec. Mam iść sam? Nie żartuj, to tylko bandyci. Magister to rzeczywiście morderca, ale to tylko człowiek. Będziemy czekać pod bramą. Musisz ją otworzyć. Z fartem, wilku! Нас у Асопку адпраўляюць адчыніць праход на ну, як гурны дзедзінец. Гэта па тыпу верхняя вежа там, ну па тыпу крэпасць. Я правильно памятаю.
На хардзе тая пачвара я памятаю, што яна складаная, але я зараз спрабую згадаць, і я памятаю, што на хардзе самая жэсць гэта вось гэта якраз такі магія, якія туды пайшлі. Я не памятаю, яны ў пачатку будуць у пралоге, альбо потым ты з імі сустракаемішся, і іх амаль немагчыма, перамагчы, там трэба вельмі добра падрыхтавацца перад тым, як увогуле ісці. Але там даволі доўгі прамежак часу, ты не можаш ні халеры зрабіць, то бок ты павінен накапіць ресурсаў дагэтуль, падмацавацца дастаткова, і ты будзеш выконваць місіі, ну там цэлая чарга будзе падзей, якую ты не зможаш, ну, нікуды ў бок адысці і падмацавацца ў баку, калі ты пажадаеш. Таму на хардзе там дагэтуль трэба вельмі добра падрыхтавацца. Бо да бойкі ты можаш прыйсці, а ніякі ўжо проста, я памятаю, што страдаў проста. Так. Нам зараз пра камбінацыі распавялі. Баявая сістэма, давайте так. Бачыце, герой праводзіць серыю атак, і ў пэўны момант у мяне з'яўляецца палаючы мой, ну, курсор мой ператвараецца ў палаючы меч, так? У гэты момант, калі я націсну, я працягну серыю. Вось. Серыя вельмі карысная штука, бо наносіць павялічанае пашкоджанне. Але калі ты, ну, не вельмі уважлівы, скажем так, гэта... Я зараз пагляджу, ці магу я зараз переключыцца ў рэжым, каб вам падлумачыць, чаму гэта важна, чаму гэта такая дзіўная сістэма. Таму што насамрэч гэта спроба... Я магу переключацца, так? Не? Кіраванне можа быць тут. Дзесьці было переключэнне паміж двума, ну, відамі вось гэтымі. Знакі, розныя стылі. Так, гэта цудоўна, але я не бачу переключэння паміж камерамі. Вось. Ага, ізаметрыя, вось. Так, это... Карацей, ізаметрычная камера. Бачыце? Па-першае, тут ёсць актыўная пауза, а па-другое, гэта літаральная РПГ. Як вы бачыце, тут просто камера зверху. Спачатку гульня рабілася так, каб быць проста звычайнай РПГ 3D па тыпу Dungeon Siege. Вось такое, калі вы памятаеце. І з гэтага і пачыналася. Мы можам гуляць у гэтым стылі. Вось. І каб з-за таго, што персонаж адзін і вам не патрэбна партыяй кіраваць, вам можа быць даволі сумна. І каб вам проста разбавіць геймплей, у вас ёсць вось гэтай кнопкі камбінацыі, так? Вы можете удзельнічаць у гэтай камбінацыі. Гэта было даволі цікава, таму што можна гуляць у такім рэжыме. Але гульня настолькі прызямлёная і змарочаная, і хочацца як бы быць каля Геральта, таму што, ну, як бы ад яго вачэй, таму што ўсё роўно у цябе адзін толькі персонаж на ўсю гульню, у цябе няма там шмат нейкіх камбінацый. Оп! Мы гэтым хлопцам разабраліся. Так што, ў прынцыпе, гэта звычайная РПГ, у якую дадалі механіку проста камбінацыі. Бачыце, парыраванне, досвід падае. Калі вы в такім рэжыме вы глядзіце на гэта, вельмі ўсё становіцца на свае месцы, так? Вось. Але потым мы пераходзім... Так, гэта не той? Вось. Пераходзім зноў у гэты рэжым, і ў прынцыпе неяк трошкі дзіўнавата гэта самае. Трошкі дзіўнавата, так? Дзіўная баявая сістэма. Там 3 рэжымы. Рэжымаў вось. Атрымліваецца вось гэты. Ёсць рэжым камеры. Ёсць вось такі рэжым камеры. Я як бы за спінай і трошкі бліжэй камера прыбліжаная, так? Зараз я з імі разбяруся і камеры далей пакажу. Бомба! Дабілі. Тут ёсць дабіванне. Ворагаў. Давайте гэта яшчэ. Калі я неудалы момант націсну, то я прырву сваю серыю. Мне прыйдзецца пачынаць па новой. Так, зноў вось гэтая, і ўсё мне не переключаецца, так? Ну, 3, у прынцыпе, вось яны. Высокая, далёкая, пабліжэй і за пляча. Ну, вось яны 3 рэжымы. Аргана, можеш, калі ласка, дапамагчы з самым ботам? Так, мы тут ні халеры няма. Давайте, у мяне трошки дзіўна выглядае, у мяне тут сонейка свеціць, можа мне прыйдзецца трошки падвысіць. Ну, вось зусім трошки. Бо некаторыя цёмныя вуглы, яны занадта цёмныя, я не бачу, што ў іх там адбываецца ўвогуле. Так, нам вось гэты наверх адчыніць ім шлях патрэбна, але я так разумею, што шлях прыйдзецца адчыняць неяк яшчэ. Так, тут не павінна быць ніякіх штук для гэтага.
Таму што які сэнс у абароне, калі ты можаш адчыніць браму з свайго боку. Стаіць там, глядзець на мяне. Мне кнігі пра Ведзьмара вельмі Конана Барбара нагадвалі. Адносіны сусвета з Конанам літаральна як тут з Ведзьмаром, асабліва калі ідзе размова нейкіх іншых іншых пастаў. Персонажа, можа, або галоўным героі. Мне што падказвае, што Сапкоўскі знаём з творчасцю Роберта Говарда. Не, ну блин, там гіганцкая колькасць такіх твораў. Ну, не толькі Конан Барбар. Ну, я агулам, але так, гэта ўсё дарк фэнтэзі. Па тыпу, сусвету на цябе напляваць. Ну, абсалютна, ён сусвет існуе па-за межамі. Галоўны герой не такі ўж і галоўны герой. Вось у гэтая штука. А цёмная фэнтэзі, яшчэ цёмная фэнтэзі гэта звычайная гісторыя пра тое, што ўсё дрэнна. Сусвету капзда. Ну, па тыпу, вось мы гулялі у Legacy of Kain, вось гэта дарк фэнтэзі, так? Сусвету капзда. Што б мы не рабілі, мы можам проста зрабіць нейкія варыянты трошкі лепей. Сусвет мы хутчэй ўсё не ўратуем, усё будзе дрэнна. Але хоць штосьці мы можам палепшыць. Вось, прыкладна, такая штука. Мне заўсёды падавалася, што Сапкоўскі неяк не вельмі любіў сваіх герояў, а вось у гульнях распрацоўшчыкі герояў любяць. Можа быць. У нас, так, пераключэнне стылю. Розныя ворагі патрабуюць розных стыляў боя, і вось гэта мне таксама падабаецца, таму што мы можам змагацца рознымі стойкамі. Я тады яшчэ гуляў у Jedi Academy, і там таксама розныя стылі боя, і гэта вельмі крутая штука. То бок у нас ёсць і высокая стойка, і ёсць сярэдняя, па-мойму, альбо наадварот, гэта дэфолтная, стандартная, так? Ёсць сярэдняя, хуткая, і ёсць, па-мойму, была яшчэ хутчэй. Нам яшчэ адчыніць. То бок гэта высокая самая. То бок, ну, мы змяняем 3 стойкі, і яны падыходзяць пад розных ворагаў. На некаторых лепей змагацца больш высокай, вось, супраць такіх здаравенных, больш павольнай і моцнай. Dark fantasy, also called fantasy horror, так, subgenre fantasy, так, artistic and cinematic works and incorporates disturbing and frightening themes. The term is ambiguously used to describe stories that combine horror. Не, гэта не зусім тое, што я не пагаджуся з гэтым тэрмінам. Вось, можа быць, гэта, ну, сапраўды так, але Dark Fantasy я прызвычаюся, што называюць увогуле любая гісторыя, ну, любы сусвет, калі пабудаваны на конт таго, што, ну, такі фатальны, карацей, тэма фатальнасці таго, што ўсё дрэнна. Таму што я бяру гэта... Я гэта не ад сябе ўзяў, я ўзяў гэта ад гульцоў у ДНД і ад стваральнікаў сусветаў цёмных для ДНД. І у іх, ну, асноўная, як бы, рыса, гэта якраз такі вось гэта фатальнасць сусвету. Тады ў цябе Dark Fantasy атрымліваецца тэматыка. Гэта, ну, як бы, тое, што... За што купіў, да тое прадаў. І вось у нас камбінацыя зараз, 2 розных ворага. Адзін пахутчэй, другі больш павольны. Дарэчы, мне не падаецца, мне здароўе не здымаюць у гэтым пралозе. Пакуль у нас туторыял ідзе. Это атрымліваецца, мы ў Dark Fantasy жывем. Ды вось як, ведаеце, у нас сусвет сам па сабе не развальваецца. У нас няма такога, што... Не, ну, ў прынцыпе, тэхнічна, праз некаторы час Сонька там занадта вялікім стане і выбухне, так, але гэта занадта далёка адбудзецца. Так што ў некаторым сэнсе так мы жывем у Dark Fantasy. Якія касцэны са слоумо, а? Кайфы. Tędy nie przejdziemy. Za mną do Sawoli. Гуль не спрэчна, але кнігі дакладна суцэльна-псіхалагічны хорар, там літаральна ўся гісторыя пра гэта самае, пра тое, што сапраўдны монстры гэта людзі. Ну, першы Ведьмар, наколькі памятаю, ён дакладна вось пра гэта. Ну, галоўныя монстры, ты чым далей гуляеш у гэта самае, у першага Ведьмара, тым больш у цябе ўсё ж такі стану... Ну, у кожнай гісторыі самыя мудакі гэта людзі. Ну, вось, монстры не такая праблема. Так, гэта я памятаю. Добра.
хутенький прибив. Ей, хутенький. Стреляю на меня. Давай. Помогайся. Ось зараз мені цікаво. Я зараз можу змінити складаність? Альбо не буде такого. Так, режим камери бачу. Мені подається, нельга зміняти, на жаль, складаність, тобто ми будемо гуляти на середній складаності. Ну, в принципі, нормально, тому що там, ну, реально, початок трошки душноватий. Там потім становиться простей, тому що ти можеш подрихтуватися до бойки. Тобто, ну, тобі потрібно рихтуватися до бойки, але поки ти у прологі, ти не можеш ніколи розробити, тобі просто, ну, заб'ють, тому що ось у тебе обмежовані ресурси, давай роби з ними, що ждеш. Ти не можеш облегчити собі, ну, життя тим, що подрихтуєшся. Зараз з бандитами розберемося. А покажите, Калялска, есть книги Ведьмара на белорусской? Так, уся серые есть. А, не уся серые, 4 книги, вибачаюся. Не уся. Я тільки чув водухи, вельми файні. Ну, по типу, що вельми крутий переход. Так що вельми рекомендую, вельми раю. Так, давайте-ка поднимемся наверх. Тут их будем строкать. Тут трошки по складанию будет змагатися з нами. А, уже, в принципе, мы користаємося. Кровавой нормально. Я просто не ожидаю, как меня 3 атаковали одразу, я лепі зроблю кав'яни по одному подходу. Так, а вы куди побігли? Що цікаво, яны там могли бы просто чекати мене. Ну, і якби, я вже настільки серйозно ставлюся до тактики їх бою, по типу, їм же не обов'язково йти до мене і бігти за мене. Яны могли бы просто чекати, тому що мені потрібно до їх. Так, а чи... Ну, гэта я вдираюся, невідомо до чого. Так. Я оббегаю на територію просто оглядіть. Тому що я пам'ятаю, що з почвари ми тут будемо намагатися. А, ну тут, в принципі, ні холери не зробиш. Почварку потрібно буде ніяк оглушати. Не пам'ятаю як. Там завон є один. І 2 гэтых самих. Котла там, нечто такое. Агульні про Ведьмара мені просто не подобаються. Першу я ще пройшов, але шпалери і бекграунду вже там бачилися. Не подобається мені, коли для того, щоб розуміти, що відбувається у головному сюжеті війни, треба нечто ще читати. Мені здається, розпрацовщики вельми сподіваються на те, що тобі не до холери, що відбувалося раніше. Я наогул не зрозумів, чому друга частка починалася з того, що Ведьмар пільнував дітей Ніка короля. Так, гэта самае. Ну, это логічна. Перша частка скончуецца ў тым, што герой і яго да сабе бярэ кароль. Ось, ну, зімскі, так? І другая частка пачынаецца з таго, што яны там лепшыя сябры, і ён павінен, ну, дзяцей ён не пільнаваў, ён прыйшоў там караля забілі. Ну, і тэма другой часткі забойцы каралей. Ось, і, ну, так і называецца. І далей, як ідуць палітычныя гульні. Ось. А так агулам, ну, як бы ведаць, што адбываецца, я кажу, я чалавек, які не чытаў кнігі. Я прачытаў першую кнігу пасля таго, як прайшоў трэцяга Ведьмара. Вось, то бок калі ўжо скончыў усё поўнасцю, як бы серыю гульнявую, я толькі тады прачытаў кнігі. Першая больш за ўсё націскае на кнігі. Другая адчуваецца поўнасцю звязанай з першай, ну, 1:1. Я не ведаю там, якія спасылкі напрямую на кнігу. А трэця ўвогуле я не ведаю, там уже далей ідзе просто фанфік. Ось. Але чмок, я разумею, што гэта можа не падабацца. Я зараз ні ў якім разе не прыніжаю тое, што табе не падабаецца. Нармальна. Гэта нармальна, калі табе не падабаецца штосьці іншае. Гэта в парадку. Не ўсім павінен падабацца Ведьмар. Не ведаю, давно што ўжо. Так. Так, усё, што я памятаю пра другую частку, гэта мы лётаем паўсюль, шукаем дзяцей караля. Я шчыра не памятаю, каб мы шукалі дзяцей караля ў другой частцы. Я выбачаюся, я не памятаю такога. Я, можа... Мне трошки было пофіг на другой частку, шчыра. Да не шукалі. Ну вось, мне ўсё ж такі... Там толькі ў пачатку гэтыя дзеці былі, і ўсё.
З бандюками будемо далі розбиратися. Для мяне, вось у гэты момант, калі я гуляў у першага ведьмара, для мяне гэта было просто дарк фэнтэзі. Па тыпу у сваім сусвеце нейкім, со сваімі падзеямі, разборкамі цябе спецыяльна кідаюць персонажа з амнезіі, Ну, каб диабуа, патлумачыць, што ты ні халеры не разумееш і ўвесці ў гульца. Я падумаў, што, ну, гэта, ведаеце, як дыска-ілюзія Zdaje się, że пачынаецца. Lambert У нас z Eskelem mieli je wczoraj дыска-вядзьмар. naprawić. Nie Ось, які jesteśmy ні халеры не murarzami. разумее, усе паводзяць сябе так, быццам бы nic ўсё się nie зразумела, stało. а ты ні халеры не разумееш. Magister i ten drugi magik Толькі pewnie такі schowali трохі się w ўспаміны donżonie. час ад часу Pora з'яўляюцца. spojrzeć і ўсё. prawdzie w oczy. Ktoś chce was okraść. Tris, dziecinko, nie mamy tu nic wartościowego. Trochę dobrej stali, skóry lisów śnieżnych. Mówię o laboratorium. I dobrze o tym wiecie. Ktoś chce ukraść wasze sławne mutageny. Wyciągasz pochopne wnioski. Tris może mieć rację, musimy się dowiedzieć, czego chcą. Spokojnie, wszystko po kolei. Nie możemy zostawić za plecami silnego maga z przerazą na smyczy. Nie możecie też dopuścić, by bandyci dostali się do laboratoriów. Masz rację, dziecinko. Jak zwykle masz rację. Geralt, miałeś już do czynienia z czarodziejami. Sprawdź, czego szuka ten magik w naszym zamku. Leo pójdzie z tobą jako przewodnik. Mamy tylko przeprowadzić zwiat, czy... Jeśli kilku bandytów straci przy tym głowy, nikt nie będzie rozpaczał. Nie mam wątpliwości, że sobie poradzisz, wilku. Pamiętaj, że idzie z tobą Leo. Dam sobie radę. Dowiemy się, co się dzieje w zamku i wracamy. Nie martwcie się. Na wszelki wypadek weź te eliksiry. Grom wypij teraz, a jaskółkę, jak będziesz potrzebował leczenia. O ich działaniu mogę ci za chwilę powiedzieć. No, chłopcy, a my przypilnujemy, żeby nikt więcej nie dostał się do środka. Tris, dziecinko, zostań z nami na wypadek, gdyby Savolla coś kombinował. Такая сабе суперзорка. Ну, блин, чому б не. В принципе, не горшая, не самая горшая суперзорка з нас атрымліваецца. А там же ёсць дакладная прычына, чаму Геральт нічога не памятае пра тое, чым скончылася ўласна кніжная серыя. Вось гэта нават гэта праблема ў тым, што гульня я вам заспойлеру, таму што гульня, вось гэта першая ведьмар першы, ён спойлерыць гэтую падзею ў кнізе. Таму вы бачыце, зараз будзе спойлер не да гульні, а да кнігі, таму што гульня ведае пра гэта і кажа вам пра гэта напрамую. Геральт, зачыніце вушкі, памёр у кнігах, наколькі я зразумеў. Я не чытаў кнігі. Гэта я зведаю з гульні. Геральт памёр у пэўны момант, і гэтым сэнс рэдкона як бы падзеі гэтага самага гульні далей. То бок гульня як бы ведае пра гэта і працягвае гісторыю. Калі што, ушкі можна адчыняць, я далей буду на гэта рэферэнцыі рабіць, але ну, трошки спакойна. Дык вось, гульня ведае цудоўна, чым скончылася кніга. Яна пра гэта кажа спакойна адкрыта. І у персанажаў дысананс адбываецца на гэтую тэму. Яны не разумеюць, як такое магчыма. Вось, і гэта, ну, як бы нармальна. І ў гэтым, я так зразумеў, ёсць рэдкон як бы таго, што стваральнікі гульні як бы працягнулі гісторыю, якая скончылася. Вось. У другой частцы ты нагадала, блин, забыўся пра іх. На жаль, мы першую пабачым вельмі не хутка, але гэта чмурэннейшая штука. Вось гэта, як што ў цябе сусвет зусім па-іншаму можа пабудавацца і падзеі па-іншаму развіцца. І яшчэ цябе сусвет наказвае за тое, што ты зрабіў нейкую... Я потым прыведу прыклад, мы трошкі ў падзеях зараз пабудзем. У другой частцы лётаем даказваем, што мы каралёў не забіваем. Так, вось гэта асноўная тэма часткі ўвогуле. Ну, забойцы каралей нас абвінавачваюць, тому што каралёў мы забіваем. А насамрэч забойца каралей іншы чэл, і па тыпу як бы у вас шмат гэтых забойцаў каралей, але гэта не вы. Гульня фактычна самы паспяховы працяг фанфіка ў гісторыі. Так, гэта літаральна гульня, у прынцыпе, фанфік. Потым жа але пачакайце-ка, хто-небудзь патлумачыць мяне, Сапкоўскі жа потым выпушчаў яшчэ кнігі. Ён думаў, што яго серыя ведьмара мёртвая, і ён забіў як бы. Вось. Таму мне падаецца, ну, там жа ж яны сам Сапкоўскі потым ажывіў ведьмара і такі, не, гэта канон. Jesteś gotów? Tak. To twoja pierwsza prawdziwa walka? Nie, ale jeszcze nigdy nie zabiłem człowieka.
Trzymaj się blisko mnie. Новенький Лео. Geralt, poczekaj! Co się stało? Tam w środku mogą być silni przeciwnicy. Zanim wejdziemy, wypij eliksir Grom, który dał ci Wesemir. А, і он потім прикиди писав. А, ну тоді нормально, то бок ён усё яшчэ у сусвеце Сапковскага атрымліваецца відьмар скончыўся. А як вам тут? Добра стаіцца? Czego mogę się spodziewać po czarowniku? Мне падаецца, за бакала не павінна Nie wiem, так kim быць, як jest i зараз jaką ma адбываецца. specjalizację. Niepokoi mnie ta sytuacja. Co masz na myśli? Ktoś potężny, potrafiący się doskonale maskować, wspomagał Sawolę. Gdyby działał sam, złamałabym jego bariery ochronne już na dolnym dziedzińcu. To może być ten mag, którego widzieliśmy? Mało prawdopodobne, chociaż możliwe. Geralt, proszę cię, nie próbuj z nim walczyć. Zobaczymy. А, вось наконт таго, што змог узгадваць. Не чытаў, што Сапковскі судзіўся за распрацоўшчыкам, пачаліся грошы. Там літаральна гэта самае сквапны пан Сапковскі, карацей, было момант. Сітуацыя якая? CD Projekt Red прыйшлі да Сапковскага ў самым пачатку, калі ён думаў, што ўжо, ну ўсё, ні халер не зробіць. Яны аўтарскія правы набылі на гульнявую серыю дзесьці там за некую смешную нагамач суму. Яны прапанавалі яму фіксаваную суму альбо адсотак ад продажа. Вось, на выбар. І, ну, CD Projekt Red вельмі верылі ў сваю серыю, і таму прапанавалі яму, ну, фіксаваную суму. Варыянты яму прапанавалі два. Але рэкламавалі яму больш усё ж такі варыянт фіксаванай сумы, таму што яны тады нічога яму не павінны. Потым, калі стрэць. Сапковскі не паверыў тое, што там будуць грошы вялікія, ну, і як бы купіўся на гэта. Вось, як бы сам павінны ў гэтым і падпісаў дамову якраз на фіксаваную суму, якую яму аплацілі. А ў выніку, атрымліваецца, серыя стрэльнула, там вялікія грошай круцяцца, а Сапковскі не атрымлівае ні халеры з гэтага. Вось яна гісторыя, калі коротка. Сапковская так і кажа, што яго цікавіць грошы, а не тое, што там з Геральтам зробіць. Так, ну ж, у прынцыпе, ну, валідны варыянт, чаму бы не. Так, мы павінны зайсці, tak? Jesteś gotów? Nie, nie Tak. gotowe. To twoja pierwsza prawdziwa walka? Nie. Trzymaj. Так. Мне патрэбна... Ён сказаў, што мне патрэбна выпіць гэты самы зелье. Так, ён... Вось оно. Thunderbolt. Давайте просто ободва. Павялічвае пашкоджанне... Вось гэта, давайте на лячэнне. Ласточка. Я не памятаю, ёсць хуткая кнопка на гэта, если натискать. Ну ладно, на панельке буде і добра. Geralt, poczekaj! Co się stało? Tam w środku mogą być silni przeciwnicy. Ага, ўсё ж таки он пытае, каб я Thunderbolt выпіў. Geralt, pośpiesz się. Musimy sprawdzić, co się dzieje w środku. Może poczynać. Chciałem ci tylko powiedzieć, że słyszałem wszystkie ballady Jaskra o tobie. Lambert mówi mi, że nigdy nie będę tak szybki jak prawdziwy Wiedźmin, ale dzisiaj na treningu udało mi się go trafić. Pokonałeś Lamberta? Ćwiczyliśmy szermierkę na grzebieniu w trakcie tej A, dziwnej to burzy. wokół tej nowej kniги Lambert się zagapił i przyłożyłem mu z pirueta w brzuch, ale nie spadł i składać strasznie mnie нормально, później я zlał. не ламаю свой сусед. Kiedyś Толькі będziesz дзеля таго, dobrym каб szermierzem. Я просто Wiem, думаў, што ён po спрабуе każdym laniu дакрануцца Lambert да mówi mi, że грошай mam гульні і potencjał па тыпу i śmieje się. зрабіць кнігу для не сваіх фанатаў, а для фанатаў гульні, вось на гэтым зарабіць грошы. Дарэчы, калі б ён на гэта наскалабіўся, я думаю, у прынцыпе, зарабіў бы няблага. Так, давай, доставайся. У нас отключено зараз ухиление, калі што. Ну, за таго, што я зелье твоё выпіў. Але у нас пашкоджанне павялічана. Так. Ну так, блока у нас няма. Пашчасціць, калі проста спрацуе сама нейкая здольнасць. Я, у прынцыпе, удзельнічаю так сабе ў усім гэтым. Так. Оп. Наколькі памятаю, на высокай складанасці вось якраз такі гэты момант, калі мы там да мага пойдзем,
Ён альбо ўвогуле простенькі нейкі зусім будзе, і гэта будзе значна пазней у гульні, альбо вось канкрэтна тут на высокай складанасці на хардзе пралог таксама складана прайсці на групавы стыль боя. Во, цікавая штука. Гэта калі шмат слабых ворагаў. Пашкоджанні значна зніжаюцца, але мы можам атакаваць адразу вялікія групы ворагаў. І на высокіх узроўнях, калі мы, ну, падмацуемся, мы можам даволі слабых ворагаў, групоўкі нават моцных ворагаў выносіць гэтым стылем, таму што ад яго складана ухіляцца, хоць і пашкоджанні нізкія. У выніку у нас 3 стыля боя, на кожны меч у нас 2 мяча яшчэ. Гэта вельмі круто. Te schody w dół prowadzą do laboratorium. Chodźmy. Czy energia magiczna, którą zaczerpnąłeś z kręgu, wystarczy, by zatrzymać Wiedźminów? A marudziłeś, że Sawola zabije wszystkich i nie będziesz się mógł zabawić. Czyżby na widok jednego Wiedźmina i to chyba samego Białego Wilka obleciał cię strach? Inkryminowany osobnik, notabene uważany za zmarłego, jest znanym mordercą. Chętnie się z nim zmierzę. Leo, cofnij się. Zapraszam pana magistra. Nie ma na to czasu. Teraz, kiedy panuje nad mocą kręgu żywiołów, nie stanowią żadnego zagrożenia. Wracaj do roboty. Mutageny mają być gotowe do teleportu za 15 minut, a nasi Wiedźmini nie będą nam przeszkadzać. Кінжал Jesteśmy буде клоуда. odcięci. Наколькі Musimy coś пам'ятаю, я імі не zrobić. карыстаўся. Bariera magiczna wygląda na solidną. Я Potrzebujemy не pomocy памятаю. Я Tris. шчыры... Okradają Я nas памятаю, na што naszych першая oczach. частка насамрэч Geralt, больш przecież możesz падрабязная odblokować шмат у przejście чым. na górę znakiem. Мне вельмі шкада, Знакі? што няма вось іх Arty. у катсцэне Ja nie mogę, odkąd пачатковай połamałem palce na гэтай mordowni. Nie mogę, nie zginają mi się. пад Po prostu ланцужок uderz Ardem w срэбраны, testertę gruz. ось якім ён стрыгу Nie стрымаў. pamiętam, jak Але я так składać разумею, што znaki. гэта незвычайная такая Chodźmy do зброя kręgu для гэтага żywiołów. выпадку. To potężne Было бы miejsce круто, mocy, каб w яно którym было як Wiedźmini актуальная uczą się зброя znaków. нават супраць Musimy ворагаў. spróbować. З аднаго скруціў і намагаешся стаць тактычнае прымяненне. Трэба ўзгадаць, як карыстацца адным са знакаў вядзьмарскіх. Зараз яно. Оп. Элементальны. Давай, каменчик, покажи ко мне. Udało się? Rozwalmy tę kupę gruzu. Wiedziałem, że ci się uda. Wracajmy na górę, bo jeszcze Lambert sam zabije przerazę. Ловіць стрэлы ў палёце вядзюцу. Ну, дарэчы, як я ўжо казаў, тут ёсць анімацыя ўхілення, напрыклад. Ну, яна зараз там парыраванне, яна не настолькі прыгожа выглядаюць усе. Але яны ўсё і роўна ёсць. Па тыпу, цябе персанаж можа рэагаваць, калі ў яго спрацуе ўхіленне. Яшчэ... ну тут же актыўная пауза, так? Як жа мне падабалася ў гульне рабіць Блін, так. Я магу камеру паварочваць у гэтым рэжыме? Не магу. Камусьці. Ну ладно. Пры актыўнай паўзе вельмі ачмурэнна ты паузу паставіў і у цябе там літаральна, ну там, дзе ўдар прайшоўся, там бачна, там, альбо персонаж убіўся. Такіх скриншотаў там рабіць можна. Адбіванне, так, пасіўная здольнасць, па-моему, так? Не патрэбна нічога рабіць. Так, яны заблокавалі праход, нам патрэбна дапамога. І... Оп, выбілі. Радам. Czego się dowiedzieliście? Kiedy zeszliśmy, bandyci przeszukiwali laboratorium. Mag wykorzystał moc kręgu żywiołów do stworzenia magicznej bariery. Dżuma, Syfilis, Franca i Trąd, Для jesteście тых, jak хто dzieci. саму Dlaczego nie складана powiedzieliście сачыць mi за o kręgu? сюжэтам, што адбываецца. Tris, dziecinko. Зараз Myśleliśmy, за że to мутагенамі nic прыбежалі ważnego. хлопцы, напалі Jeśli на ten крэпасць mak dostroił Каэр się do Морхен, kręgu, będzie mógł і stworzyć яны stabilny зараз прабіліся portal. ўнутр і Następnie забарыкадзіраваліся przenieść się там razem z całym waszym sprzętem унізе. w dowolne Пры гэтым miejsce na звонку ўсё kontynencie. яшчэ працягваецца атака з Popełniliśmy пачварай, błąd. там забыўся, як ён называецца. Wybacz nam. Ale Вось, sama mówiłaś, і że ten атрымліваецца, mag нам jest патрэбна і niegroźny. браніць мутагены Mówiłam, że go nie ведьмарскія, і адначасова адбівацца ад Uważam, пачвары. że w tej sytuacji powinniśmy przede wszystkim spróbować ochronić laboratorium. Znowu panikujesz, Marigold. Poza tym wiemy, jak bardzo chciałabyś zobaczyć wiedźmińskie tajemnice. Wesemirze, jeśli ten dureń się nie zamknie, nie ręczę za siebie. Dość tego. Lambert, przestań mówić do Tris po nazwisku i okaż choć odrobinę szacunku. Tris, nie gniewaj się, ale jeśli teraz pobiegniemy do laboratorium, będziemy odcięci. Znamy się na wojaczce. Może się rozdzielimy. Geralt ma rację, powinniśmy się rozdzielić. Trzeba zabić przerazę i nie dopuścić, by okradziono laboratorium. Kto gdzie idzie? Idę na dół.
Tylko ja mogę się przebić przez blokadę. Wesemirze? Ktoś musi się zająć Przerazą i Savollą. Zostaję. A ty, Geralt, co zamierzasz? Зараз To наш ważna выбор. decyzja. Oboje możemy potrzebować twojej pomocy. Трыс будзе адпраўляцца ў лабараторыю, каб разабрацца ў ёй. На гэтым самым. І ну, вось гэтая пачвара, якая мы можам дапамагчы адбівацца ад пачвары альбо пайсці ў лабараторыю. Это наш выбор. Вось. Як бы, наколькі памятаю, я не памятаю, што я абіраў у арыгінале, і праходзіў я пачатак шмат разоў, таму яно, ў прынцыпе, мне размылася. Я рабіў абодва. Прыкладна аднолькавую колькасць разоў. І, ну, як бы, канчатковы вынік будзе аднолькавы, прыкладна, у нашай гісторыі, там, ад гэтага. Ну, можа быць, на нешта мелкае паўплывае трохі пазней. Я не ўпэўнены, я шчыра не памятаю. Вось, там Арыгана нагадала наконт, Арыгана наконт коміксаў нагадала. Карацей, тут ёсць у гульне выбары, якія вы робіце, і яны рэальна ўплываюць на сусвет і на нейкія там сітуацыі. У вас нават, напрыклад, могуць квестага галоўнага персонажа забіць, і вам прыйдзецца зрабіць цэлы ланцужок квестаў, каб прыйсці ў тую ж самую кропку, каб працягнуць далей гісторыю. То бок вы можаце зрабілі добрую справу, атрымалі люлей за гэта ад самой гульні, у вас такое можа быць. Альбо наадварот, вы зрабілі нешта дрэннае і ўвогуле потым пазбавіліся праблемаў, ну, нешта такое. Вось, даволі цікавая камбінацыя. Пры гэтым, для таго, каб не патрэбна было рабіць вельмі складаныя там нейкія размовы з персонажамі анімацыі, яны зрабілі коміксы. То бок у цябе, калі паказваюцца вынікі тваіх дзеянняў, табе паказваецца комікс тваіх дзеянняў. То бок, глядзі, вось ты зрабіў вось гэта, і на вось гэтае дзеянне прывялі да наступнага. Там адбылося такая-то падзея, і дзякуючы гэтаму, вось, як бы, ты зараз у той сітуацыі, што ты не можаш працягваць свой квест нахрен галоўны. Напрыклад, такое. Драматычна ў лабараторыі, пайшлі ў лабараторыю. Мне шчыра не вельмі Laboratorium jest пачварку ważniejsze. даволі весела. Ja też. Zatem postanowione. Eskel i Lambert zostaną ze mną. Але чамусьці я Увага. памятаю, што лабараторыя, каб здаць якое складанае месца. Заклęcie, zaraz coś się Можа быць, wydarzy. гэта пра высокую, пра хард ідзе гаворка, і значна пазней у гульні. Czujecie? Можа Ziemia быць. drży. Zaraz się przebiją. Musimy chronić laboratorium. А, я ўзгадаў, чаму драматычна. Зараз. Сказала на лабараторыю, успомнікі школьных гадоў. Ды каб мы ў лабараторыі нешта цікавае рабілі ў школе. Za chwilę czeka nas ciężka walka. Mam dla ciebie eliksir. Wiedźmini nazywają go puszczyk. Regeneruje wytrzymałość. Bardzo przydatny w walce z magiem. Dzięki. Ruszajmy. Так, у нас там зелье. Так, то не ау. Давайте само. Яшчэ больше. Обмажемся зельями. Яшчэ вораги. Ну, я скажу, что Хаммер дадае неабходнасць карыстацца усімі зельямі і абіраць іх вельмі разумна. Ты абіраеш якія зелі і плануеш свой поход. Blefuje. Jest wyczerpany po teleportacji. Mocy starczy mu najwyżej na magiczne światełka. Idź. Zajmiemy się nim. I dołączymy do ciebie, zanim rozproszysz barierę. Nie doceniła mnie. Teraz energia moich ludzi... Значит, жову там зробив на хімії, мабуть, один правильно, на яким помилки робити було весело. У мене у хімії ніяких взаємодій з хімікатами не було. Ноль. Увобля. Роляється на армію. Ей, в сенсі? Куди подівся? Nikt nie odskakuje salamandrze! Ну, пошора.
Давайте może... Nie буду korzystać. Tak. Wybiła twoja ostatnia godzina! Też mocnymi atakami będziemy atakować, потому что он при кожній атаці і он починає маланку пускати. Може бути йому варто випити все ж таки зелье на регенерацію. Придется пить зелье на реген... Блин, сколько он пускает. Так, пауза. Зелье. Бо он б'ється болюче. Мені подобається. А, знаком штурхануть? Я что не знаком не працую. Так. Ну давайте. А, не, усё, я. Не, почекайте, ён обрано. Чому я не можу використати його? Де він? Пардон, я не вельмі уважліва тут читав. Не, коли я его бью, он все равно протягивает свою холеру маланками отбиваться. Мне только регенерация допомагает. Я его просто здоровье до холера. Ну, 82. Я могу его отштурхнуть, але это не вельмі переважно. Wszystko w porządku? Jesteś cały? Tak. Jeśli to były tylko magiczne światełka, to wolę nie wiedzieć, co zrobi naprawdę potężny czarodziej. Chciałem pomóc, ale nie mogłem się przedostać przez ten dziwny krąg. Ważne, że Savolla gryzie ziemię. Musimy pomóc pani Tris w laboratorium. Tak, ruszajmy. Ну, как разумеете, в моей школе на хімії ми... Не, хімія була... Наставниця була добрая, але до хіміката у нас ніколи не пішли. Гэта одна штука, але как разумеете, то, наприклад, на той же біології ми градки копали. Такое прикольно. У сенсі мы не просто територію каля школи доглядали. Прикольно такое, так что... Як ви розумієте, мої веди по біології можуть бути... Коли я нечто про біологію кажу, не слухайте мене. Я доверу за себе не маю ніякого в этом сенсе, так что можете забыть. Я ж ведьмак. Знаки я забуваюся за все. Plądrują laboratorium. Ten drugi mak jest... Nie doceniłam go. Śpiesz się! Біологію зухил до ботаніки. Дин якби не, просто ускакували. Подрихтовували. 300 доклад нормально. Не, по вигляді не. О, нам яшчэ тут же медитировать потрібно, каб узровень падняць. По-моему, такого ва ўсіх частках было, але так я зараз сабе ўзровень не падыму. Альбо могу. Ну ладно, уже не важно, мы уже залезли тут. Потому что, по-моему, можно просто сесть и медитировать тут. Вітаю, нормально. Znalazłem. Teraz mamy już wszystko. Magister, zajmij się tymi wiedźminami. Podobno wiedźmini odbijają pociski w locie. Ось зараз будем отбиваться. Глядите. И тут Гера таки просто не отбил стрелу в полете. Sprawdźmy. Leo, stój! Wiedziałem, że z tym odbijaniem pocisków to bójda. Які катсцени, а? Екшон. Події. Co się No. stało? Ми з Masz їм trzaskane нормально żebra i познайомилися, я przebite йому так płuco. прямо. Umiera. Trzeba mu podać dekokt Rafarda Białego. Trzymaj się, Leo. Gdzie to jest? Nie mogę znaleźć. Wesemirze, Leo nie żyje.
Jak to się stało? Próbował zaatakować magistra. Nie zdążyłem. Nie obwiniaj się, Geralt. Wszyscy jesteśmy tak samo winni. Tris ledwo uszła z życiem, walcząc za nasze sprawy. Nastały złe czasy dla Wiedźminów. I coś mi mówi, że będzie coraz ciężej. Na górze jest już bezpiecznie? Względnie. Na górnych poziomach kręcą się jeszcze niedobitki, ale zajmiemy się nimi później. Wyglądasz na zmęczonego. Odpocznij. Stanę na straży i zajmę się Leo. Dobra, у нас есть, можно... Оп. Почуваем. Ситуация. Трис, ну, побили. Лео, там, молоды вядьмар, памёр. Мутагены скралі. Карацей, усё дрэнна. Вось яна, наша завязка. Усё дрэнна. Калі коротка, усё вельмі дрэнна. Яго магіла будзе ў трэцяй частцы. Наколькі памятаю, так. Нягледзячы на тое, што ён, ну, мы як бы яго амаль не ведалі ўвогуле, але чамусьці я яго запомніў. Як толькі я пабачыў, што Лео пабяжыць у лабараторыю, я такі, ага, хутчэй за ўсё, Лео там памрэ. Таму што я памятаю, што гэты хлопец памірае, мне проста падавалася, ён пазней у гуне памірае. Так, мы зарабілі талантаў. Талантаў шмат. Як вы бачыце, у нас ёсць розныя атрыбуты: сіла, спрытнасць, стаміна, інтэлект, дарэчы. Можна знакі паляпшаць, пры гэтым не проста паляпшаць, а, ну, у кожнага, я вось кожную рэч адчыняю, у кожнай з іх ёсць свае асаблівасці, то бок мы можам свае паляпшэнні рабіць. Стылі мяча, па тыпу для стальнога мяча, паляпшэнне стыля для кожнага з іх трох, са сваімі асаблівасцямі, для срэбранага і гэтак далей. З-за таго, што у пачатку можа варта базава проста падвышаць базавыя характарыстыкі, таму што стылі вельмі крута, але шмат будуць патрабаваць усяго, так? Лепей у базавыя рэчы пайсці. Сіла, спрытнасць і гэтак далей, так? Так. Трываласць. Рэзісты. Сіла дае пашкоджанне, парыраванне і здароўе, гэта важна. Інтэлект гэта хутчэй за ўсё, так. Знакі заўсёды былі ў ведьмароў вельмі дадатковай рэччу. Быць гэтым самым ведьмаром на знаках гэта даволі дзіўна, так што мы будзем у асноўных па мячах. Ну і гульнявая сістэма на гэта больш натхняе. Так. І што цікава, ну, ўсё вы не адчыніце. Ну, таму што у вас проста не хопіць пунктаў. Я наколькі памятаю, гэта нават блізка немагчыма, нават калі вы будзеце проста ў адзін параметр нейкі ўбівацца, яго... Там калі вось літаральна мацавацца, можна даволі вялікую частку палепшыць, але не ўсё. Таму што я памятаю, што я вельмі падрабязна гэтую гульню праходзіў і збіраў максімальную досведу. І на хардзе вы ўвогуле за гэтым ганяецеся, вам любы досвед, гэта ачмурэнна, вы уходзіце, монстраў проста фарміце, каб грындзіце, каб сабе ўзровень падняць. Гэта вельмі карысная рэч. Ну вось, толькі так можна падмацоўвацца. Давайте моц. Мы на сярэдняй складанасці, таму гэта не крытычна, мы можам ісці ў пашкоджанні пакуль што. Вось, і будзем адчуваць сябе няблага. Так, парыраванне, тым больш падвышаецца верагоднасць парыравання, што менш пашкоджанняў, так? І яшчэ здароўе расце. Так, імунітэт да болю, больш пашкоджанняў, так. Вось, асаблівасць, карацей. Бронзавы талант, мы будзем атрымліваць сабе, менш, мінус 50% ухілення, мінус 50% парыравання, але больш пашкоджанне, калі мы у гэтым самым. Intoxicated, карацей. Так, гэта толькі з мутагенам можна. Ну, давайте не будзем браць яго, потому што плюс 25 пашкоджанняў, але больш пашкоджанняў наум, гэта такі сабе абмен. На Фантастик Дизі адправіцца 9500. Калі набухаўся, ну, прыкладна так. Не, мы будзем на мутагенах, ну, не на мутагенах, на гэтых самых, на зелях, але шкодзіць сваёй абароне дзеля атакі, гэта толькі тады, калі атакі вельмі шмат. Там мінус 50% парыравання, мінус 50% ухілення, плюс 25% пашкоджання. То бок, атрымліваем мы, ну, такую зусім мелкую рэч. Сіла, парыраванне плюс 10. Во, регенерацыя. Пачакайце, віталіці гэта здароўе, так? Регенерацыя здароўя. Абавязкова. Базовая регенерацыя, гэта круто.
Ну, вось. Дарэчы, вось з гэтым талантам, які тут брол, дазваляе біцца, ну, у рукапашных бойках, іх не шмат у гульне, але месцамі можна халяўныя таланты сабе і досвід атрымаць і грошы. Калі вы будете просто ў карчмах біцца кулакамі. І гэта даволі весела, таму з гэтым вось гэты талант вельмі карысны як не дзіўна, каб зарабіць грошы, вельмі карысны гераічны, таму што вы вельмі рана ў гульне можете ў гэтых карчмах просто пазарабіць сабе грошы, просто таму што вы людзям твары набіваеце. Вельмі зручная штука. Карысны талант. Так, алхімія. Нас пакуль, хутчэй за ўсё, рабіць мы ні халеры не можам, таму што мы ні халеры не збіралі. Наш герой прамацаваны, а я павінен нешта яшчэ рабіць? Не павінен, так? Адпачываць? Ну, мне ж не патрэбна медытыраваць, так? Вельмі доўга. 1 гадзіну прамедытыруем і нармальна. І падыдзе. Я пасля Вядзьмара выпадкова набухала інджыка ў кустах на пачатку гульні. Ну, гэта такі шлях. Давайте заберем. О, тут зёло есть. Блин, jakie zioło? Zielnie. który by to obsłużył. Też kiedyś leżałem na tym Aby my stole. zioło znaleźli. Zioło byłoby... O, zioło znaleźli. No i zaraz już normalnie. Od samego zapachu kręci się w głowie. Kiedy spałeś, był tu Eskel. Tris nadal jest nieprzytomna, ale jej stan jest stabilny. Całe szczęście. Podjąłem decyzję, Wilku. Opuszczamy Kaer Morhen. Nic już nas tutaj nie trzyma. Rozumiem. I on proponuje... Zanim takim wyjedziemy, Kaer Morhen. trzeba pochować Leo i poczekać, aż Tris dojdzie do siebie. Bandyci. Tak, trzeba się z nimi rozprawić. Powinniśmy też sporządzić eliksir leczniczy dla Tris. Trudno będzie znaleźć składniki, tutaj nie zostało nic pożytecznego. Zajmę się tym. Jak mam wykonać eliksir? Lambert da ci recepturę i powie, gdzie szukać składników. Teraz opiekuje się naszą A zaraz dzielną alchemię czarodziejką. Lambert? Myślałem, że jej nie lubi. Chyba ma wyrzuty sumienia. Zapewniam cię, że kiedy Tris otworzy oczy, pierwsze co usłyszy to coś w stylu: wreszcie się obudziłaś, Marigold. Lambert już taki jest. Bierzmy się do roboty. Przyjdź do mnie potem, to nauczę cię pozyskiwania składników z potworów. Będę w głównej sali. Dobrze. Волосы зусім не слухаюцца яго. У нас яны просто дрыгуцца. Карацей. Далей зелье для Трис патрэбна зрабіць. У нас навучаць трошкі... Давайте туторыялы гэтыя паазначаем. В принципе, нічога новага. Можа і варта чагосьці было бы пачытаць, але я такі вось уважлівы. Адзначаю просто, каб нам не свяціла. Можа быць... Ну, эффекты зелья нормально. Усё ў парадку. Пабегли. Трэба зрабіць зелье для Трис. І ўсё яшчэ дрэнна, але стану яе ўжо стабільныя. Нам нават сюды. Што цікава, гэта мы толькі ў пачатку пралога. Мы да першага акта і баргестаў, пра якіх я казаў, з якімі праблема, дарэчы, будзе. Калі ты на хардзе, там самы-самы пачатак, я на тых баргестах не памятаю, колькі разоў памёр. Толькі просто прабіцца скрозь іх. Потым становіцца нармальна, таму што ты можаш абіраць сабе ворага. Калі ty nie możesz, табе дрэнна. Geralt, co się dzieje? Nie mam teraz czasu na opowieści. Muszę zrobić eliksir dla Tris. Potrzebujesz białej mewy. Powinieneś znaleźć jakąś flaszkę w zbrojowni na pierwszym piętrze. Z pokoju wieczornego, też na pierwszym piętrze, weź calcium equum. To takie białe kamyki. Znajdziesz je w skrzyni. Mogą się tam kręcić jeszcze jakieś niedobitki, zajmij się nimi. Nie potrzebujemy jeńców. Schody na górę znajdziesz za tymi drzwiami. Chętnie poszedłbym z tobą, ale nie mogę zostawić Marigold. Leży nieprzytomna przy kominku. Так, я нам сказал, gdzie все знаходится. Треба Lambert, что сказать. Что я могу сказать? Muszę ci coś powiedzieć. Co się stało? Chodzi o Leo. ja nie Bandyci wiem. zabili go. Nie był jeszcze gotowy. Zapolujemy na nich, wilku. Pomścimy go. Bywaj. Dobra. Нам трэба знайсці гэты самы зелле для Трис, зрабіць яго, і рэцэпт як бы у нас ёсць, але нам патрэбны інгрэдыенты. І ён казаў нешта пра той, каб уверх пайсці, я не ўпэўнены, што я тут магу прайсці. Так, я не магу тут прайсці. Лесіцца дзесьці яшчэ.
казаў пра тое, што лесіцца тут паблізу, але якая вось тут у нас. Вось яна. Опа, ворагі яшчэ засталіся. Гінь, сукін сину! Пашкоджанні падвысіліся, трошкі прасцей стало. О, абіраць іх можна. Гэта карысна. Грошыкі. А ёсць хуткая кнопка, каб проста забраць усё. А, дарэчы, зараз ужо всё, мы гэта самае. Гэта сам вядьмар бомж, карацей, мы пачынаем абіраць кожны кавалачак, таму што любая штука нам можа быць карысная. Бачылі, забралі. Арт? Ды навошта арт? Усё, пра знакі можна забыцца. Я іх на туторыял прайшлі на іх і ўсё. Я іх не буду выкарыстоўваць. Это мой досвід бегае. Вось цікава. Яны па тыпу атака скончылася. Ну ты бандыт, так? Атака як бы скончылася, так? Тых, хто быў на тваім баку, ўжо перабілі, і як бы бачна, што падтрымкі моцнай у вас няма. Навошта нахрен заставацца ў замке тых людзей, якія іх пазабівалі? Не самае ли разумнае ў акенца скокнуць і зваліць нахрен? Так, это вниз можна. Покой. Так, нема нічога. Там я паміраў столькі. Ды я не ведаю, блин, знак адзін раз у паўгады, калі ты іх не мацуешся, і не ведаю. Пакуль ты яго кастуеш, ты мог бы нанесці атаку і комбо. Таму я як бы, ну, абіраў тое, што проста больш эфектыўна. А ёман. Zadarłeś salamandrą! Мы нейкі статус атрымліваем боль. Дарэчы, вось тое, што я казаў, тое, што... Ага, добра. А тут ёсць цікавы момент у гульні. Блин, я не ведаю, гэта спойлер моцны, не моцны. Для тых, хто ведае ці не ведае, у гульні ёсць персанаж, якім вы ўзаемадзейнічаеце даволі доўга. Я спрабую максімальна бесспойлерна расказаць гэта. У нас злева зверху медальён, які падказвае, калі паблізу пачвары. Ён можа дэтэктаваць альбо монстраў пачвар, альбо знаходзіць магію паблізу. Толькі адзін з двух вы абіраеце. Вы ў асноўным за ўсю гульню будзеце выкарыстоўваць пошук якраз такі пачвар, таму што, ну, яны для вас асноўная пагроза. Але вы можете пераключыць яго ў рэжым пошуку магіі, што, ну, амаль не патрэбна ў гульні, калі шчыра, такая амаль бескарысная рэч. Але у гэтым рэжыме вы часта ўзаемадзейнічаеце з адным з персанажаў, і ён вам дапамагае на, ну, даволі на доўгім працягу гульні. І справа ў тым, што ў пэўны момант ён пачынае рэагаваць, гэты медальён, калі вы паставіце яго ў рэжым магіі, ён пачне рэагаваць на гэтую магію. Ну, па тыпу, калі вы будзеце падыходзіць да гэтага персанажа ў іншыя моманты гульні, ён дрыжаць не будзе, але ў пэўны момант ён пачне дрыжаць. І гэта, калі вы, ну, як бы, ну, вы як бы не ведаеце чаму, так? Гэта насамрэч штука, якая падказвае вам аб наступных падзеях у гульне. Супер крутая рэч. Ачмурэніша зроблена. Ты можаш праспойлерыць такім сабе чынам вельмі, ну, наступныя падзеі і ўжо рыхтавацца да іх. Ты можаш здагадацца. Я спецыяльна вельмі загадкава, тых, хто ведаюць, скажем так, персанаж, які апынецца не зусім тым, кім ён прадстаўляўся, скажем так, для тых, хто ведае гісторыю, гэта для вас будзе падказка. Вось у яго, тое, што ён не ён, можна даведацца значна раней, калі вы будзеце карыстацца медальёнам. Вельмі крутым мелкі момант у гульні. Так і пасля у знаку можна адным ударом забіць. Ага. Моцнага адразу вынесці можна. Окей, я не ведаў. Ну, шчыра, я просто не ведаў. Так, там па лесіцы можна падняцца яшчэ вышэй, але давайте гэты паверх зачысцім. Дарэчы, уніз можна на паверх паглядзець.
Вось, так што ў гульні ёсць мелкія такія моманты. Яна можа падацца такой простенькай у асабістасці зараз у 20, якім у нас год зараз, 25-й, так? Пасля столькі гадоў яна можа падацца трошкі нязграбнай месцамі, нейкай простенькай, але насамрэч яна даволі такая глыбокая РПГ. Візуальна ну, яна як бы прыгожая, але ў момантах, то бок гэтыя залі яны прыгожыя па мерках таго часу. Не самая найпрыгажэйшая графіка, але пры гэтым гэта вельмі файна зладжаная гульня з дастатковай колькасцю дэталяў, то бок яна прапрацаваная. Гэта такі, ну не Baldur's Gate 3, вядома, але ну свайго часу, але нешта вось набліжаючыся. Яна ўражвае, яна крутая ў сэнсе. Так, сабралі патрэбнае зелле. Кінжанчык вось мы атрымалі. Так, і вось справа, навошта мне гэты кінжал? То бок ён ёсць, але ён наносіць менш пашкоджанняў, комба з ім не зробіш. Навошта ён патрэбна? Ой, можна схаваць, калі ласка. І сякера. Вось сякера, па-мойму, плюс-мінус яшчэ карысная, таму што яна гэта самае, як яго накідвае статусы, карацей, на атакі, і, в прынцыпе, можа быць вельмі карысненькай. Прадаць, ну вось, адзінае карыснае выкарыстанне. Адзін спосаб, які скарыстаць, зэканоміць месца ў інвентары такім чынам, таму што можна прадаваць. Таму што ў пачатку гульні я, па-мойму, іх збіраў, купляў і нават купляў, па-мойму. Але я так і не знайшоў у прымяненні, потым пачаў прадаваць. Так, ось гэта яшчэ. Усё, што магчыма, збіраем толькі. Мне падаецца гэта ўсё. Асабліва не пазбіраеш. Ну, наконт не пазбіраеш так, гульня даволі жорсткая ў гэтым сэнсе. Бачыце справа інвентар. Канец. Гэта ўсё, што мы паназбіраем. І, па-мойму, у нас быў... Пачакайце, гэта ў гэтай гульне быў банк. Ну, альбо гэта толькі ў другой частцы. Па тыпу, хаця бы месца, у якое можна паскладываць, як куфар такі. Ну, не куфар, там да чалавека, па-мойму, падыходзіш і аддаеш яму свае рэчы і такі, каляска патрымай. Такое было, ці не прыдумваю? А тут хіба былі ворагі, якія нечакана нападалі, каб ад медальёна на пачвар была карысць? Мо вампіры, якія не памятаю такога. Ну, вампіраў няма, я не памятаю такога. Але, напрыклад, я ўзгадываю балота, і там ёсць хаваючыся пачвары, якіх проста не бачна, яны пад вадою, і вы паглядзіце. Рейтрейсінг, RTX, карацей, на падлозе, проста жесть. Дарэчы, гэта тая самая, па-моему, гэта тая ж самая зала, якая была ў пачатку 3-го Ведьмара. Бачыце, гэта RTX, блин. Гэта, ну, нягледзячы на тое, што гэта Enhanced Edition, але, па-моему, гэтая халера была яшчэ і ў гульне яшчэ тады. Ось, Enhanced Edition, ён выйшаў у 2009 годзе, гэта не нейкі там супер-пупер там апгрейд. Кніга была ў інвентары? Так, яшчэ паглядзім. Ну, вампіры, ну, не зусім тыя, як бы яны не хаваюцца, вы распазнаеце іх даволі проста. Ну, там не вельмі складана. Наколькі памятаю, блин, зараз уже, можа, падманываю сам сябе. Карацей, я памятаю, на балотах я актыўна карыстаўся медальёнам і сачыў, дзе знаходзіцца, каб дастаць меч, ну, перад гэтым. Меч дастаць можна проста перад атакай і бегаць з ім. Вось, але ў той жа момант ты жадаеш збіраць зёлы, так? І пакуль ты гэта робіш, ты, як бы, ну, скажем так, не абаронены нічым. Дарэчы, мне падаецца, у мяне новы ўзровень, не? Яшчэ круты прыкалдэс, такая мелкая рэч. Медальён воўка злева зверху, ён гэта самае змяняецца, бачыце, пасажыце за ім, так? Святло па ім пераліваецца, у залежнасці таго, куды мы глядзім, толькі яно візуальна, як бы, бачна, як яно пераліваецца, і вось дзе сродкі святла, ён на іх рэагуе, ён як бы як аб'ект у гульні такі. Даволі круты, вельмі дадае да атмасферы, так? Калі у цябе інтэрфейс... Я люблю, калі інтэрфейс... Вось крутая рэч заўсёды, калі інтэрфейс узаемадзейнічае з сусветам. Тобто, калі ён не асабліва не кадраваны, але калі інтэрфейс можа быць часткай сусвету, гэта крута заўсёды.
Затоплено там усё. Так, трэба кухню выбраць. Курыцу скралі курыцу. Гэта скралі. Ён жа сказаў, што мы будзем з'язджаць з Каэр Морхена, правильно? Каэр Морхена, націск не помню, куды там ставіцца. Вось таму, у прынцыпе, можна збіраць усе рэчы. Так. Давайте-ка. Я жадаў узровень паглядзець. Ага, мне не хапае досвіду. Трошки не хапае. Мне патрэбна 3000 досвіду, мне не хапае 300 яшчэ. Закінуў, пакуль збіраў узёлкі. Видите, каб Геральт так загінуў па канону. У прынцыпе, у гэтым сусвеце неблагі канон. Ну, у прынцыпе, я думаю, што і як апісваюцца смерці іншых ведьмароў, і у гульне, як мінімум, я не ведаю наконт. О, блин, выбач, ты сама на цябе наступіў. Гэта самае. Атрымліваецца, як бы паміраюць ведьмары ў асноўным не ў нейкі гераічны момант, а просто, ну, просто паміраюць, ведаеце. Карацей, нічога гэткага не адбываецца, просто трошки не пралічылі там, што будзе просты вораг, разлічвалі на іншага, выпілі не тыя зеллі і ўсё, і абзда, як бы іх у выніку вызначылася. Дарэчы, ёсць тут такія моманты ў гульні, ў першай частцы, я памятаю, мяне вельмі ўразіла квест забіць гуляў у гэтым самым, альбо, по-моему, забіць гуляў, альбо забіць бандытаў, не памятаю, у склепе. Кажуць, ідзі забей гуляў, і ты такі рыхтуешся да гуляў. Срэбраны меч, падрыхтаваў сабе змазку на гэтай самай, на меч, падрыхтаваў зеллі, усё падрыхтаваў, усё для забойства гуляў. Спускаешься, а там бандыты. І вось на хардзе гэтыя бандыты табе такіх люлей надаюць за тое, што ты прыйшоў сюды непадрыхтаваны да бандытаў і супраць людзей. Вось. А ты рыхтаваўся ў паляванні на гуляў. Па-моему, прыкладна такой парадак, альбо наадварот там. Ты рыхтуешся да бандытаў, а вызначаецца, што там гулі. І ў выніку з-за таго, што ты рыхтаваўся на іншую рэч, ты памрэш хутчэй за ўсё. Гэта вельмі круто. Бачна, колькі досвіду ўзроўню трэба, але я не ведаю, дзе там мяжа скончваецца. Вось. Зразумеў, тут навесці можна, тут падказка з'яўляецца. Добра. Гуляў, ну вось. Балота досыць далёка па сюжэце, каб тых ворагаў не так баяцца, проста непрыемна. Ну, Харт, ён дазваляе... Я не памятаю, я успаміны ў мяне ў асноўным з высокай складанасці, і яны самыя яскравыя. І на высокай складанасці ты літаральна плануеш шмат чаго, ты не лезеш просто так абы куды. Ты ўсё плануеш, ты куды ты ідзеш, ты ведаеш, табе лепей ведаць. Ну так, там ўсё, што ты рыхтуеш, патрэбна. Так, у mnie jest ingredienty. Załatwione. I tam zверху. Na górze jest już bezpiecznie. I mam składniki. Świetnie. Zaraz zdradzę ci recepturę. Ale musisz wiedzieć, że do zrobienia eliksiru potrzebujesz jeszcze 2 rzeczy. Pazura silnego potwora i jaskółczego ziela. Porozmawiaj z Wesemirem. On powie ci, gdzie je znaleźć. Oto receptura. Tak, receptują? Wesemir. Давайте z Eskierem porozmawiamy. Potrzebujesz czegoś, wilku? Mam kilka pytań. Słucham. Tak. Tak, to bla bla bla. Ну, тут у основному питання на концу света і трошки туторіала. Я не вельмі бачив сенсу. Давайте пересунемся далей. Где там? Весемир был... А где он? Мне подавалось, он 10 тут поблизу, не? Альбо он там у версію самому. Чекайте-ка. Весемир. Zdaje się, że Wiedźmini zawsze lepiej machali mieczem niż pędzlem. A, wось on стоит. Ciężko było. Na górze zastałem kilku maruderów, ale... Rozumiem. Przeraza zraniła Lamberta.
Na szczęście to nic groźnego. Dobrze, że pobiegłeś z Tris i załatwiłeś tego magika. Dzięki temu ocalała chociaż część sprzętu. Ale najważniejsze i tak przepadło. Tak, wiem, nasza piękna czarodziejka znów miała rację. Dobrze się spisałeś. Weź te zbroje i miecz. Trzymałem je dla ciebie. O, nareszcie. Lambert dał mnie formę. Lambert nauczył mnie receptury eliksiru. Masz już pewnie białą mewę i calcium equum. I co dalej? Potrzebujesz jeszcze jaskółczego ziela. Na szczęście mam trochę. I jeszcze pazur bestii, na przykład przerazy. Pokażę ci też, jak oskurować potwora. Bierzesz ostry nóż i delikatnie Tak, poczekaj, nacinasz on skórę on wzdłuż каже tułowia. про нож для того, Następnie щоб truchło вирізати przerazy leży na głównym Мені все ж dziedzińcu. таки потрібен Jak нож з uporasz собою? się z oskurowaniem, odpocznij chwilę przy ognisku i zrób eliksir. Просто хоча всього гэта будзе літаральна падысці і яно само адбудзецца. А, прадметы новыя. Мы зараз можам пачакай, і ён ужо адразу апрануў, я правильно разумею? Ну вось, так, нам замянілі меч на сапраўдны, блін, меч, а не халеру нейкую. Вось яны пачвару тут перамаглі. Маляр выкарыстаў. Дастаем адтуль пазур яго і вока. Цэльная субстанцыя. Да людзей быць падрыхтаваны. Дык гэта ўжо позна. Ты забягаеш і потым даведваешся, што гэта людзі. І ўсё. І ў цябе ўжо не хапае пашкоджання, у цябе зеллі не тыя, ты поўнасцю накручаны, ну, поўнасцю ўсімі зеллямі супраць гуляў. Мне так адбылося. То бок я поўнасцю падрыхтаваўся ідэальную камбінацыю супраць гуляў, усё зрабіў, а вось супраць людзей я не рыхтаваўся і сустрэў там людзей. У выніку я альбо памёр, альбо... Zdaje się, że Wiedźmini zawsze lepiej machali mieczem niż pędzlem. Як мінімум, гэта было вельмі вялікім сюрпрызам. Па-моему, мне падаецца, я гульню праходзіў. Самае першае маё праходжанне было ўсё ж такі на самай высокай складанасці. Было вельмі павольнае праходжанне. Так, а навошта я гэта сеў? Вось стварэнне зелля. Алхімія. Вось, зелля для Трис. У нас ужо ёсць усе элементы. І мы просто націскаем зелле, і яно, ў прынцыпе, можна алхіміць. Не памятаю толькі, як знаходзіць новыя зеллі. Па-моему, патрэбна эксперыментаваць. Я вось гэтага механікі не памятаю. А трэба было знакамі шпурляцца. Не, я сапраўды скрозь усю серыю Ведьмара я вельмі недаацэньваю знакі. Я толькі ў трэцій карыстаўся і, плюс-мінус актыўна, і то толькі абарончым знакам, і ўсё. Літаральна там мінімальнае выкарыстанне толькі там, дзе некаторым ворагам патрэбна па механіцы іх, слабасцю іх, напрыклад, супраць агня, і я ім карыстаюсь тады. А мацаваць я іх ніколі не мацаваў. Неяк я сабе складана ўяўляю Геральта. Я люблю чарадзеяў, але неяк Вядзьмар на знаках сканцэнтраваны для мяне дзіўна. Можа быць, гэта мой стыль гульні такі, не падыходзячы пад такое. Так, потому что я упирал, упор у меня заўсёды быў на меч і алхімію. Так, а што я? А дзе Трис? А што я павінен рабіць? Так, дайце-ка. Журнал. Барона. Давайте. Дзе на мапе ён? Ага, туды. Трэба гарманічна развівацца. Не, я люблю мінмаксіць. Это калі вас, вы карце нейкую сильны бок вельмі робіце для сябе і за гэтага ахвяруеце чымсьці іншым. Вітаю, Алексей. Яны ў кнігах не часта карыстаюцца знакамі, бо гэта патрабуе шмат сілаў. Я, карацей, гэта самы кананічны Вядзьмар, разумееце? Я толькі дзеля гэтага гэта рабіў. Ага.
Eskel, a to co tu robisz? W czym mogę ci pomóc? А, ну знову. В принципі, ніяка нова інформація, я там. Ну, літерально чоловік туторіал зараз для мене. Так. Трис, ти де? Ось вона. На хардкоре нельга вось так ігнараваць нейкі аспект геймплея. Я не думаю, што я яго ігнараваў, я просто думаю, што я на яго не напіраў. Таму што я не памятаю, я думаю, што я карыстаўся, але хутчэй за ўсё. Хаця, калі паспрабаваць узгадаць, мне падаецца, я па кулдауну ўсё ж такі выкарыстоўваў штосьці. Напрыклад, там агні, па-мойму, быў самы ідеальны, таму што ты можаш херакнуць ім і агонь потом. Ну, просто цэлі гарыць. Вось такое я рабіў. І пакуль ён гарыць, я буду яго атакаваць. Вось, ну, прыкладна такое. Я не думаю, што я ігнараваў, на хардзе просто так не паігнаруеш. Просто гэта было даўно, вельмі даўно. Я не памятаю, калі... У якім годзе выйшаў арыгінальны Ведьмар? Не Enhanced Edition, а вось арыгінальны. Спакуса паглядзець хард. Я папярэджваю хард. Ён у пачатку першым Ведьмары несправядлівы, кабзда. То бок, яшчэ самы апагей гэтага абсурда пераўтвараецца пры першых жа баргестах у вёсцы, калі ты прыязджаеш у, ну вось там, у першую самую вёску. Там просто цябе лочаць у лакацыі, дзе ты павінен баргестаў гэтых перамагаць. Ты не можаш прамацавацца да гэтага моманта. Ты, ну, увесь пралог, ты як бы, ну, ты прамацаваўся, вось табе абмежаваную колькасць досведу далі, ты не можаш да іх падрыхтавацца, яны жэсць, якія моцныя, гэтыя баргесты. 2007. Ну, вось я вось літаральна ў 2007 праходзіў у гэты жа год, і хутчэй за ўсё гуляў яе, я праходзіў яе некалькі разоў. Вось, я ўпэўнены, што, па-мойму, хутчэй за ўсё я прайшоў яе на сярэдняй складанасці, а потым я адразу пайшоў у хард. Вось, і праходзіў яе ўжо на хардзе. Так, трэба даць ёй. Gdzie on? Ziele dla Trys. Dziękuję, Geralt. Mam nadzieję, że ten eliksir pomoże. Miałam straszne sny. Śniło mi się, że Lambert jest ze mną. Wpatruje się we mnie i mówi: tylko mi tu nie umieraj, Marigold. Przecież jesteś przemądrzałą wiedźmą, która wszystko wie najlepiej. O, Geralt, tak się cieszę, że cię widzę. Z czego się śmiejesz? Cieszę się, że lepiej się czujesz. Wiem, że powinniśmy już ruszać, ale mam ochotę jeszcze pożegnać się z Kermoren. Dotrzymasz mi towarzystwa? Атрымаем першую картку ад Трыс. І калі можна, мне падаецца, а яе можна зараз атрымаць? Мне падаецца, першая картка толькі ў гэтым самым, ну, у пачатку, ну, у першым акце, не ў прологу. Можна. Так. Пачакайце-ка. Я не упэўнены, дарэчы, я не упэўнены, блин, а Twitch насамрэч можа гэта забараніць. Там просто контент, ну, по типу 18+. Блин, а тут же няма ніякага рэжыма стрімера, каб вам, кажется, тут цензура была, так? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Блин. Давайте не на всякий выпадок. Я твічу пофіг, а я потім на YouTube заливаю. Ну, як би... Разумеете? У меня там, ну... Як вам сказать, карці, ёсць у меня набор цэлы... Ну, ёсць... Я потім потлумачу карацей. Давайте зараз пропустим. Nie mamy czasu do stracenia, Tris. Wybacz, Tris. Ruszajmy jak najszybciej. Masz rację. Треба... Daj mi chwilę, muszę się spakować. Spotkamy się na pogrzebie. Ось. Вибачте без карток. У 2007 я такі, блін, треба усі картки собрати у гульні. Ну, я б не супраць, я просто не упэўнены, наколькі... Я ніколі мы не спрабавалі нешта. Nie wiemy, skąd przyszli bandyci, ani kto za nimi stoi. Podróżując w grupie będziemy zwracać uwagę, a rozdzielając się szybciej odnajdziemy ich ślady. I on odznaczają ogólnie jako 18+, Udam się na zachód. Albo 16+, i karcie. Mam tam trochę kontaktów. To ja idę do Kedwen. Chyba że ktoś jest przeciw. W porządku. Gdzie ja mam się udać? Pójdziesz na południe, do Temerii. Król Foltest ma wobec ciebie dług wdzięczności. Kiedyś odczarowałeś jego córkę. Może tam natrafisz na jakieś ślady. Tris, co zamierzasz? Spróbuję uruchomić swoje wpływy. Jak się czegoś dowiem, skontaktuję się z Geraltem.
Ось, до речі, наконт того команди Трис або команди Єніфер, я, як гулець, ну, по типу, просто у гульні, я... Ну, Єніфер ж з'являється тільки у третій Postaram частці, się jak так? najszybciej zebrać informacje i odnaleźć cię w Wyzimie. Да, зараз я на зиму будемо Nic nie mów, кіруватися. Geralt. Nie znoszę pożegnań i jeszcze się rozpłaczę. A nie ma nic bardziej żałosnego niż płacząca czarodziejka. Nie daj się zabić. Drugi raz tego nie zniosę. Żegnaj, Geralt. Do zobaczenia. Ми на шляху у зиму. І зараз, хоча всього, знову катсцени будуть, потім на чат підказую. Karolino, jestem Już zmęczony. niedaleko, zaraz będziemy na miejscu. Zimno mi. Kupię ci ciepłe mleko z miodem. Chcesz? Tak, chcę mleko. Co to za psy? Jakie psy? Alwin, zrób dokładnie, co ci powiem. To bardzo ważne. Biegnij najszybciej, jak potrafisz do karczmy. Nie oglądaj się za siebie. Zrozumiałeś? Te psy są złe. Biegnij! Co jest? Zamykaj bramę! Bestia! Bestia atakuje! Alarm! Geralt, Melitele cię zesłała. Za bramą jest kobieta. Psy zaraz ją rozszarpią. Zrób coś. Ratunku! Nie! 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 Nie waż się otwierać bramy! Bestie wpadną do środka! To prawda. Te psy są bardzo niebezpieczne. Nie pochodzę stąd, ale widzę, że jesteście bardziej potworami niż ludźmi. Odsunąć się! Sam ją uratuję! Stój, nie poradzisz sobie sam. Niech cię szlak! Wszyscy zginiemy! Так, зараз мені накидувати будуть. Зілля у нема. Так. Я правильно пам'ятаю? Блін, я ще й без зброї сховав. Так, зелье есть. І гэта один слот у меня, який есть, у принципі. Так. Так. Ухиляемся. Ухиляемся яшчэ. І, у прынцыпе, на высокай складанасці, из-за таго, што іх шмат, мы адні і яны атакуюць з усіх бакоў, тут, в прынцыпе, можна неблага так ад'ехаць. Але зараз яны забіваюцца нешта супер хутка, таму што яшчэ праблема ў тым, што іх здароўе да халеры. І нам яшчэ хвалі адбіваць, то бок гэта не адзіная хваля, там 3 хвалі. Бо калі вы нават першую перажывеце, то гэта ўсё роўна можа быць праблемай. Срэбраного мяча таксама няма. Ani chybi magia. To bestia! А nie, poczekajcie, czemu tylko... Tylko 4? Miecza Ładnie. i topora. Białego zimna i białego światła. Czas szaleństwa i pogardy.
Tet Deiret, czas końca. Świat umrze wśród mrozu, a odrodzi się z nowym słońcem. Odrodzi się ze starszej krwi, z Hen Iker, z zasianego ziarna, które nie wykiełkuje, lecz wybuchnie płomieniem. To wróżba Itliny, stara elfia przepowiednia. Mam nadzieję, że nic mu się nie stało. Oby. Wygląda na to, że ocalił nas przed bestią. Tak. O, Alwin poczuł się lepiej. Znajdę kogoś, kto się nim zajmie. Nie powinien zostawać bez opieki. Tymczasem zatrzymamy się w karczmie. Poczekaj chwilę. W trakcie podróży natknąłem się na zdziczałe psy. Były inne niż te tutaj. Mam na myśli coś więcej niż zieloną sierść. Wiesz coś o nich? Zdaje się, że terroryzują wioskę od jakiegoś czasu. Co kilka dni kogoś zabijają. Przewodzi im wielki pies, czy też może wilk. Nazywają go bestią. Może znajdzie się ktoś, kto zapłaci za zabicie bestii. Wiedziałam, że będziesz chciał się tym zająć. W końcu taka jest rola wiedźminów, prawda? Ale dość już o potworach. Co ci tu sprowadza? Szukam mężczyzn z broszą w kształcie salamandry. Nie widziałaś może kogoś takiego w okolicy? Ciii, nie tak głośno. Faktycznie był tu ktoś taki, ale wieśniacy dostają szczękościsku na samą wzmiankę o nim. Może Wielebny będzie wiedział. W sprawie bestii też najlepiej udaj się do niego. Tak zrobię. Chciałbyś mnie o coś zapytać? Шани без маятку? Откуда ты это ведешь, Рогана? По выгляде... Я ж не могу, я ж не рентгеновский зрок. Откуда ты ведешь? Co będzie z Alwinem, z chłopczykiem? Co się teraz stanie z Alwinem? Nie wiem, na razie będę się nim opiekować. Może ktoś z wioski zechce go przygarnąć. To rezolutny dzieciak, na pewno ktoś się znajdzie. Chciałbyś mnie o coś zapytać? Czemu to? Co robisz w tej wiosce? Jestem w drodze do Wyzimy. Będę walczyć z zarazą Katrion w szpitalu Lebiody. Kiedy wyruszasz w dalszą drogę? Jak skończę pomagać ofiarom sfory, nie mogę ich tak zostawić. To zajmie trochę czasu, ale bez pomocy połowa z nich umrze. Так, яна адпраўляецца зараз у ну, яна дапаможа тут у гэтай вёсцы і потым адправіцца ў Візіму. Гэта мы літаральна, дарэчы, недалёка ад яе, тут вёска і далей Візіма ўжо. Але Візіма зараз, ну, спойлер, зачынена. Ось, таму мы пакуль не разбярэмся з баргестамі тут і небяспекай мы ў Візіму не трапім, і ў Візіме зараз яшчэ іх хвароба нейкая. Ось, і да гэтай хваробы, каб лечыць яе, Шані і адпраўляецца. На Фантастик Дізі адпраўляецца яшчэ 100. Дзякуй вялікі. Дарэчы, сёння будзем круціць рулетку, і круціць яе будзем хутка ўжо. Хутчэй за ўсё размовы з Шані скончым тут розныя, і так пакруцім трошкі пазней, можа яшчэ праз 5 хвілінак. Пакуль у вас ёсць час, як працуе рулетка? Чым больш у гульні дайцаў, тым больш верагоднасць, што яна пераможа. Таму, калі у вас ёсць жаданне нешта дакінуць на якую-небудзь гульню, каб падвысці яе верагоднасць, у вас яшчэ ёсць прыкладна 5 хвілінак, пачнём круціць рулетку прыкладна праз 5 хвілін. Так, мы знаёмы? Вось гэта самае ачмурэнае пытанне да Шані. Tak właściwie, to skąd mnie znasz? To ja, Szani, nie poznajesz? Co się z tobą działo? Słyszałam, że zginąłeś podczas pogromu w Rivi. Niestety straciłem pamięć. Moje wspomnienia ograniczają się do kilku ostatnich tygodni. Obawiam się, że nie mogę ci pomóc. U nas na północy neurologia jest jeszcze w powijakach. Słyszałam jednak, że czasami pamięć wraca. Nie jest tak źle. Zaczynam się powoli przyzwyczajać. Z niechęcią przyznaję, że czarodzieje są w tej dziedzinie skuteczniejsi. Może któryś z nich mógłby ci pomóc. Трохи згубілі ў нас амнезія, ніхай не ведаю. Ja dawno nie czuł, aby niech to zgadał salamandry. Ty neszta wiedziesz? Po raz pierwszy od dłuższego czasu trafiłem na trop salamandry. To dla mnie bardzo ważna sprawa. Wiesz coś o nich? To chyba jacyś bandyci terroryzujący okolice. Miejscowi strasznie się ich boją. Wczoraj przynieśli chłopaka, którego te potwory wychłostały lamią. Lamią? Myjskim batogiem, batem z małymi kolcami i zadziorami. Po uderzeniu odrywa kawał skóry i mięsa. Lamie są zakazane w większości cywilizowanych krajów. Chłopak bredził coś o wykupnym, pewnie chodziło o jakiś haracz. Chciał iść do Wielebnego. Niestety zmarł w nocy od gorączki. Dziękuję, Szani. Być może zabawię tutaj dłużej niż planowałem. Mogę wiedzieć, czemu tak ci zależy na tej salamandrze? Jeszcze trochę za 500 na Wiedźmara pierwszego. Dziękuję, Rykę. Zabili kogoś, kogo zdążyłem polubić. I okradli mnie. W takim razie nie chciałabym być w ich skórze. Bywaj. Dobra, про Саламандра яна не вельмі ведае. Нехта там казаў штосьці пра іх, але, на жаль, ён там чалавек гэты памёр.
Так. A to kto taki? Tablica ogłoszeń. Ciekawe, czy znajdę tu jakąś pracę. A это праца для ведьмара. Так, шукаем себе працы. У нас нотаток, у нас разные книги, нотатки. Давайте свои нотатки почитаем. Покуль у нас на ведьмара яшчэ закидывают, яшчэ 500 отправляется. 10 была книга. Книга, якая абмяркоўваюць гэтых фрайтенераў. Пачварка, якая была ў самым пачатку, здаравенная. Дадае запіс у журнал. А што? А уже дадалася ў бестыяры яна нам? Альбо не? Яшчэ на дыскайлізм 30 000. Дзякуй вялікі. Монстры, вось інфармацыя аб ім. Вось яго запіс. Што цікава, тут, дарэчы, вось бестыяры, якія я рэальна чытаў, таму што вельмі важна разумець, чым ты змагаешься. Ну, канкрэтна вось гэты вораг не самы карысны, тут не той, каб ён з'яўляецца адзіным, можа быць, 2 разы ў гульне, я не памятаю. Вось, і не той, каб вельмі актуальна было. Але ж, ўсё ж такі мы тут будзем збіраць інфармацыю па монстрах і будзем ведаць, чым, што можна здабыць з іх і у чым іх слабасці. Это даволі карысна. Так, дарэчы, кнігу можна будзе потым прадаць, таму што яна ўжо бескарысная, мы ўжо пачыталі яе. Так, формула на зелле. Мы даведаліся. Добра. Кніга яшчэ адзін. Мы вучымся новым зеллем. Так, рецепты. Давайте их сюда поскладываем, покуль все, что почитать, мы потом это продадим. Так. Можно наточить меч, или это не вельмі карысна зараз? Куру кишені цягаюць. Так, і рыбу яшчэ. Я ж ведьмар. Мне ежа патрэбна. Я голодны час ад часу. Так, у нас тут алкоголь ідзе. Зеллі. Давайте их так само ўсё гэта ўніз. Так, вось она яшчэ кніга. Монструм аб ведьмарах кніга. Расказвае пра тое, якія мы пачвары, па тыпу мы ведьмары, якіх трэба забіваць. Вось такая вось цікавая кніга. Так, добра. І келіх піва. Ну, алкаголь з сабой абавязкова. Мы ж ведьмар. Курка поўная і келіх піва. Мы падрыхтаваныя. Я ў зіме шмат часу грала ў косткі, каб назбіраць грошыкі на ўсе кніжкі. Ну вось, самы просты спосаб зарабіць у пачатку гэта бойкі у карчмах, таму што яны яшчэ і досыт, па-моему, даюць. Я магу зараз памыляцца, альбо грошы, альбо досыт. Нешта вельмі карыснае ад іх. І альтэрнатыва гэта косткі. І вось я памятаю, што гэтая карчма, каля якой мы, там можна у турніры паўдзельнічаць мясцовым. Вельмі нябалага можна на хардзе сабе пажыць. Тут алкаголь трэба. Ён для зелляў патрэбны, так? Я правильно памятаю? Таму што яны як аснова для зелляў ідуць. Так, контракты. Забіраем усе. І нарэшт кагосьці. Добра. Давайте зараз пакруцім рулетку. Так. Зараз. Покрутим нашу рулетку. Я заберу у нас наш набор того, что у нас наголосовали. Уже... Ладно, давай. Уже в апошні момент. Просунул. Добре, скапаваў. Добранька. І. Зараз згадаць, як эту штуку тыркаць. Ты. Упрыгожыць яе яшчэ адразу можна. Як гэта зараз будзе працаваць? Мы бяром... Блин, дзе ён тут? Вось. Мы бяром тыя гульні, на якія вы нагаласавалі, запіхваем іх у рулетку, і чым больш у гульні балаў, тым большая яе верагоднасць перамагчы. А гульня, якая выпадзе на рулетцы, у яе мы будзем гуляць у аўторак. На наступным тыдні. Добранька. Я зараз нешта ў мяне падвісаю. У сэнсе, што у мяне мозг падвісае. Вось. Надалі ў спіс. Выкінем са спісу тое, што доўга рыхтаваць, альбо патрабуе кампа, альбо нейкія, такія асаблівасці, бо мэта гэтай рулетцы ў асноўным падзнізіць колькасць пунктаў у нас, опцый у, скажем так, падвысіць кошт вашых
пунктаў. Яны і плюс дадаткова яшчэ ў штосьці гуляць тое, што ёсць у нас са спіса. Дайся маланка гэта ўвогуле не гульня, як перакладаць гульню патрабуе трошкі падрыхтоўкі, і гэта будзе пашыраны трошкі стрым, там яго лепей у выходныя ўвогуле ладзіць. І дайся Камаса таксама не, Кап на Unreal Tournament таксама, Don't Starve Together з Арыганай таксама не. Увесь стрым усе мяўкаюць не. І атрымліваецца анекдоты, ось яны нашы. Атрымліваецца. Я адзінае, можа быць, Half-Life Alyx таксама бы выкінуў, бо VR трэба падрыхтоўка. Ну, мне на першую гульню на VR патрэбна падрыхтавацца, і я бы яго на пятнічны стрым бы пакідаў. А вось, калі ён дабярэцца, я не гатовы зараз яго так раптоўна рыхтавацца на аўторак. Так. Ну, у прынцыпе, мне падаецца, ўсё выкінуў. Добра? Добра. А што ўвогуле за дайсы? Дайсы гэта пункты канала. Ну, то бок тыя, якія закідваюцца. Яны ёсць у любога гледача. Унізе пачаткай можна націснуць і ўзяць узнагароду. Выберыце ўзнагароду канала, то бок у мяне гэта пункты канала называюцца дайсамі, і вы можете іх закінуць на нейкую гульню. Вось. На пятніцы Алекс дабярэцца гадоў за 3. Ну, не, як актыўна прагаласуюць. Вядзьмар даволі хутка падскачыў там з пазіцыі даволі далёкай да першай пазіцыі, так што гэта не настолькі немагчымая рэч, проста што, як скажам так, калі жадае некалькі людзей, гэта значна прасцей тады, калі некалькі людзей галасуюць за адну гульню, яна прасоўваецца вельмі хуценька, вельмі хуценька. Так, добра, перамяшалі нашыя варыянты, я пачынаю круціць рулетку, паглядзім, што выпадзе. Вітаю, віншую нас з Андрамедай, уже другі раз на аўторак выпадае Андрамеда. У гэты раз яна ўжо падрыхтавана, таму аўторак мы пагуляем у яе. Я ўжо праверыў захоп, у папярэдні раз не атрымалася, таму я гуляў нешта іншае, не памятаю дакладнага, што, па-моему, Pacific Drive. А ў гэты раз яна ўжо падрыхтаваная, таму у яе і пагуляем у аўторак. Цудоўна. Добра. Я сабе адзначу пазней трошкі як пераможцу, яна зараз усё яшчэ будзе ў спісе, калі хтосьці будзе галасаваць зараз на яе, то я потым адзначу яе, таму што зараз мне шмат камбінацый патрэбна зрабіць, а я не жадаю гэта вам на гэтым самым, на поўным экране гэта ўсё фігачыць. Ось. Будзем гуляць. Дарэчы, не, ёсць варыянты, у мяне ёсць варыянты. Я проста пераключаю вам гэтую самую. Пакуль чорненькі экран пабудзе, секунду. Не жадаю вам пакуль раскрываць сакрэты, як у мяне гэта ўсё працуе. І вам яно не вельмі патрэбна, калі шчыра. Так, Mass Effect Andromeda. Забіраю яе, зараз я яе адзначу як пераможцу, каб потым не забыць. Што цікава, перамагае яна ўжо другі раз. Верагодна, што яна пераможа, насамрэч толькі 7% дзесьці, каб вы разумелі. То бок гэта ёй шчасціць, ёй літаральна шчасціць. Я кажу, гэта прыкладна 7%, што яна пераможа. Яна ўтрапляе другі раз ужо. Это невероятно просто. Я здзіўлены. Але рандом ёсць рандом. Што мы з гэтым зробім, правильно? Так, ёсць. Я адзначыў. У нас Mass Effect Andromeda ўжо адзначана як пераможца. Я зараз аднаўлю для вас спіс. Зараз мы вернемся. Усё, поехали на дату Ведьмара. Лёс ці праклёну лічуць, што гэта за гульня. Не, нормально. Так, давайте захаваемся, мы не захоўваліся увогуле ніколі за ўсю гульню пакуль што. Я не ведаю, ці былі аўтаматычныя захаванні, але гэта была бы падстава, калі бы вызначылася, што не захаваліся. Ось. Ва ўсіх астатніх выніках шанец на перамогу значна менш. Не, дык значна менш. Справа ў тым, што, напрыклад, тое, што пераможа, я па-моему, закідваў у Тьютар верагоднасці, ну, цікавыя факты. Тое, што пераможа якая-небудзь гульня, у якой менш за 6 тысяч, то бок там 5-6 тысяч, верагодна, што такая гульня пераможа 20%. Таму што яны складваюць 20-30% увогуле, ну там 20, зараз уже, дарэчы, больш. Яны складваюць даволі вялікі адсотак ад усяго галасавання. Насамрэч, ну, яно як бы... Так, гульня ў топе мае больш верагоднасць, але пры гэтым
Конкретна яна мае верагоднасць. Каб вы разумелі, верагоднасць, што Андрамеда прайграе у рулетцы 93%. І тады падаецца два разы трапіць два разы міма з 93%, гэта ўзровень XCOM, каб вы разумелі, гэта кабзда. Лічыш, ты казаў, нібы ты 100-сотнік у нього праходжання, у Андрамеда для цябе хутчэй як праклён. Ну, я не той, каб 100-сотнік. Глядзіце, прыкладна так раблю. Я не праходжу шмат даволі гулін, якія гуляю. Даволі шмат. І некаторыя я літаральна заходжу, каб паглядзець проста, у чым яе фокус, як бы, у чым, што можа быць цікавага ў гэтай гульне. Я гляджу, што ў ёй можа быць цікавага, і выходжу. Усё. Я нават не планую некаторыя гульні праходзіць іх на 100%, я не поўнасцю выкладваюся. Але некаторыя гульні мне падабаюцца. І калі яны мне падабаюцца, я бачу, калі я прайшоў і бачу, што ў яе я гатовы пасядзець яшчэ я жадаю ў ёй яшчэ пабавіць часу. І на 100%, напрыклад, Pacific Drive мы прайшлі, пасля стрыма я пасядзеў, яшчэ паглядзеў, ці цікава мне будзе рабіць ачыўкі ў Pacific Drive. Альбо чыняць яшчэ што-небудзь у ёй. Ачыўкі там такія сабе, не вельмі цікавыя, і таму я трошкі, ну, можа быць, яшчэ пакатаюся самастойна пару разоў, але хутчэй за ўсё я проста выталю, таму што не буду праходзіць на 100%. Але ў мяне ёсць праблема лутагоблінства, то бок калі ў першы раз я праходжу, я спрабую зрабіць як мага больш кантэнту навокал сябе. То бок, ну, тое, да чаго магу дацягнуцца, гэта я спрабую звычайна. На Project Zomboid адпраўляецца 9500. На Assassin's Creed Shadows адпраўляецца 1000. Добра. Так. Мы можем помедитировать тут. И, до речи, у нас новый уровень, правильно? У меня же есть новый уровень, правильно? Я могу просто выкинуть это у этой самой. И она не показала нигде, не? Сколько у меня пунктов этих? Добро, давайте отпочнем. Где вы себя бачушане? Карчмар. До речі, наколькі гігантська карчма у першым ведьмары, каб нам было зручна перасоўвацца па гэтых пакоях. І наколькі маленечкая карчма у трэцім ведьмары ў пачатку, калі ты праязджаеш там кудысьці. Дзе кот? У сэнсе, дзе кот? Я курыцу толькі бачу. Дзе кот? Ну ўсё, мы шукаем кота. На окенце? Muszę jeszcze raz przemyśleć te На яким? Я шукаю. Я шчыра шукаю. Для ўваходу? Добра. Глядзім. А вось тут няма нічога. Няма ніякага кота. Глядзім тут. Няма ніякага кота. Мы каля ўваходу. Я, можа, нейкага акенца не бачу у столі, не? Вось тое акенца, можа, не? Сышоў. Ну, нічога, вернецца яшчэ. Можа, ноч таму яшчэ не маю. Czego tu chce? Podaj piwo. Nie chcemy tu takich jak ty. Prosiłem o piwo. Skończyło się. No dobra, zaraz sprawdzę. Może jeszcze co zostało. Dziękuję, dobry człowieku. Pijcie szybko, zaraz zamykamy. Oberżysto, jeszcze raz mnie obrazicie i będziemy się gniewać. Nie chcecie tego chyba. Nie. Dobrze. Załatwię swoje sprawy i więcej mnie nie zobaczycie. A czego tu chce? Але паглядзець на японцаў і жанчын-ваяроў у сярэднявечнай Азіі будзе цікава. Самы найлепшыя Assassin's Creed у Японіі гэта Ghost of Tsushima. Самы найлепшы, ну, по-моему, меркаванню лепей проста не будзе. Ведьмары таксама любяць піва по пятніцам. Ну, ідэальны момант. Так, я ведьмар, давайте... А я не могу odpoczyć? Chcę odpocząć. Masz wolny pokój? Ta, jak dla ciebie 5 orenów. 5 arenów. Ну, давайте, нехай, odpoczniemy. Адпачыць. І вось зараз, а я магу палепшыцца? О, 9 пунктаў. Цудоўна. Так. Гэты ўзровень нам дае толькі пакуль бронзавыя таланты.
Нам патрэбна мець узровень вышэй за 15, каб пачаць атрымліваць таланты больш высокага ўзроўню, то бок срэбраныя. Таму мы зараз будзем выкарыстоўваць туды, куды нам патрэбна. Давайте возьмем парыраванне. Давайте возьмем вось гэтыя бойкі ў карчме, будзем карыснымі. Вось. А далей у нас ёсць спрытнасць, яе можна падвысіць. Атака плюс 5% ухілення. Гэта круто. Гэта што? Інгрэдыенты ад монстраў, гэта цудоўна. Так, для гэтага мутаген там спатрэбіцца. Ну давайте, спрытнасць. Там толькі з мутагенам, далей спрытнасць. І можна адхіляць стрэлы. То бок з'яўляецца верагоднасць, што мы адхілім стрэлу. Shadow Tactics, я думаю, ты хацела дайсікі закінуць. Там пытанне было наконт дайсаў. О, вы бачыце, я нешта прапусціў яшчэ. На The Quarry адпраўляецца 2500, нешта я прапусціў. Пытанне было наконт... О, блин, там нешта... Я пропустил нормально. Так, поглядеть на катошках мы уже его шукали. Были аўтаматычныя захаванні. І было яшчэ пытанне пра дайсы. Што за дайсы ў галасаванні? Дайсы ў галасаванні гэта дайсы, якія былі падарункам для людзей. Скажем так, яны былі падараны, гэта навагодні цуд, карацей, здарыўся, і людзі атрымалі дайсы ў сабе. Адзінае, што я не магу вам просто так даваць дайсы, ну, по тыпу, механіка Твіча не дазваляе, я магу вашыя ўзнагароды адмяніць і вярнуць вам дайсы, калі ў мяне такая ўзнагарода ёсць. Ну, вы бярэце ўзнагароду, я адмяняю яе, яны бадайся вам вяртаюцца. Але падарыць вам дайсы я не магу. І атрымліваецца, што адзіны спосаб, як гэта можна было навагодні цуд там стварыць, гэта была разовая штука, гэтыя дайсы засталіся. Людзі ў асноўным разабралі свае дайсы і перавялі на розныя гульні, але ж я не магу, ну, гэтых людзей, вось Камаса і Малатка апошнім часам не бачна на стрымах, Малатка дык увогуле нідзе не бачна, і яны нікуды не выкарыстаныя, таму і вось яны вісяць пакуль не выкарыстаныя, і я іх не збіраюся пакуль прыбіраць, таму што, ну, яны належаць людзям. Ось. Я, можа быць, іх, калі пройдзе год, і яны, я думаю, можа, вось у Новы год наступны, калі іх не будзе, яны не з'явяцца ўсё яшчэ, то я, можа быць, схаваю гэтыя ўзнагароды, але прыбіраць іх я не буду ўсё роўна. Ось. Я хацеў сказаць, што гэта цудоўная гульня пра стэлс у Японіі. Не, гэта не супраць абсалютна, я канкрэтна пра геймплей, то бок Shadow Tactics гэта каманда у Японіі, ачмурэннейшы стэлс, усім рэкамендую. Там нешта Shadow Tactics, Shogun Warriors, нешта такое, не памятаю. Ачмурэнная гульня, вельмі спадабалася. Але ўсё ж такі гэта не Assassin's Creed, разумееце? Assassin's Creed у Японіі гэта для мяне Ghost of Tsushima. Я сумняваюся, што Shadows нават і блізка падбярэцца да яе. Калядная панна прыходзіла, так. Закидывать дайсы на яе, так не я ж закидываю дайсы. У мяне, каб вы разумелі, у мяне бясконцая колькасць дайсаў, я магу іх закидывать колькі заўгодна. Гэта чыцерства. Я каго заўгодна пераб'ю па галасаванням, калі пажадаю. Так, ачыняй яшчэ бойкі у, ну, дадатковыя таланты. Давайте, мы максімальна будзем прамацаванымі ў бойках у карчмах. Мы ж ведьмар, мы дзеля гэтага жывём. Так, стаміна. Вака, Добра. Трываласць, рэгенерацыя канкрэтна наших, ну, это, трываласці нашай. Нездароўя. Не ведаю нават, ці варта яе. Там рэзісты ёсць, што не блага, але не ўпэўнены, што я жадаю іх браць. Што ў нас яшчэ? Інтэлект. Базовый, ён дае нам эфектыўнасць знакаў. О, збор зёлаў. Блин, там аднаго пункта не хапае. Вось яго, возьмем інтэлект. Збіраць зёлы, это важна. І лор па монстрах. Ось, так што я думаю, гэта таксама будзе карысна. Не, інтэлект мы будзем мацаваць, таму што будзем падрыхтоўваць нашыя розныя алхіміяй карцей займацца. Проклятый билд? Не-не-не. Арт мацу? Не-не-не-не-не-не. Мне так нормально. Може варто було до раніці увогуле почекати. Ну ладно. Так. Мы тут. Мы у... Тут быть нельзя. Тут есть с кем яшчэ
А, мы ж падмацаваліся, мы зараз у бойках павінны быць майстрамі просто. Давайте у бойках паўдзельнічаем, а то што мы такія некія? Пайшлі біць іх. Так, хто у вас галоўны? Toasty Fred. Proszę, proszę, Wiedźmin. Witam. Widzę tutaj jakiś turniej. A tak, okładamy się pięściami po mordach. Brzmi ciekawie. Jak chcesz, żeby gruby Anselm przefasonował ci facjatę, to wykładaj kasę na stół. Ile? 25 orenów. 25 arenów ją żydają. У мяне няма. Nie mam 25 orenów. Окей. Мне пока паўдзельнічаць, мне патрэбныя грошы. І у мяне толькі 3 арэна. Добра, давайте пачакаем. Кантракты розныя. Арэнаў плаціць 10 чэрапоў баргестаў. Добра, адкладзем. Так, контракт на утопцаў. І контракт на гулю. Ну, карацей, просто контракт на забойство. Я не упэўнены. Мы уже прочитали іх, мы можем іх прадаваць, по-моему, так? Яны ж нам не патрэбна больш. І на арэшт. 1000 арэнаў абяцаюць. За прафесара. Якога мы самі шукаем. Ён у пошуку. Яго зараз szukając zусім. Witaj, przystojniaku. Widzę, żeś zdrożony. Hola, czy to nie ty tego dzieciaka zza bramy wyciągnąłeś? Tak się złożyło. Złożyło, dobre sobie. Żeby tak tutejszym chłopom od czasu do czasu się złożyło coś dobrego zrobić. Nieważne. Coś podać? Так, можна пагандляваць. Але ёй не цікава, мы можам ежу ёй прадаць. Толькі ежа будзе каштаваць. А, не, пачакайце-ка, мы можам накапіць. Калі мы прададзім усю ежу, чай за ўсё мы набяром. Але ежу прадаваць... Ну ладно, мы павінны зарабіць больш грошай за гэта, правильно? Прадаем за 6 арэнаў гэта. Курыцу за 5 арэнаў. З гэтымі будзе яшчэ 4 арэны. І 5. Гэта будзе 6. Набяромся, калі ўсё прададзім. Ну, літаральна ўсё. Ладно. Камень пакінь. Дык я камень прадаць не могу. Ёй не патрэбна, яна не набывае вось гэтае ўсё. Яна ежу покупае. То бок тое, што прадае, тое і покупае. Добра, 28 арэнаў у нас стала. Дзякуй вялікі. І зараз можам бойка паўдзельнічаць. Ну, так яна... Ведаеш, як гэты бізнес працуе? Яна, карці, набывае у ведзьмароў розную ежу, цудах курыц там смажаных з Каэр Морхена. І продам прадае. Wchodzę. Бойка. Так. У нас поўны набор рухаў ёсць. Komu by tu przypieprzyć? Czas umierać! Żadnego wyzwania. Я не верю, я блокую, але нешта не блокуецца быццам бы. Komu by tu przypieprzyć? О, пайшло. Нешта быццам бы не працягваецца атака. Ну, добра, вырубілі. Нормально, у нас атакі моцныя і у нас яшчэ атрымліваецца нормально, падыдзе. Я яшчэ не вельмі разабраўся. Ён па тыпу як быццам бы атакі на мячах, але не трошкі па-іншаму. Там быццам бы ёсць комба, але комба чамусьці не спрацоўвае, ён мяне атакуе раней. No dobra, wygrałeś. Gdzie moja nagroda? Masz do wyboru 2 flaszki najprzedniejszego samogonu z zakąską, pierścień lub kasę. Так. Ён нам можа даць пярсцёнак, можа даць золата, а можа даць гэтых самае. Ну, карацей, як он, муншайн. Ну, карацей, водку. Ну, гэта не водка, алкаголь. Алкаголь і яшчэ трошкі ежы да яго. Ну, золата нам патрэбна.
Золото. Biorę kasę. 100 orenów jest twoje. О, 100 арену атрымалі. Ну, глядзіце, нармальны абмен. Але мы можам працягваць яшчэ... Komu by tu przypieprzyć? Можна з вами змагацца? Chcesz ob... Але я так разумею, Бывай. астатнія трошкі папрасцей. Так? To co, powalczymy? Ile masz kasy? Угу. Можна зрабіць стаўку. Добра, давайте захаваемся яшчэ. Стаўку можна хоць усе грошы паставіць. To co, І гэта самы powalczymy? просты баец, Ile masz наколькі я kasy? разумею, так? Ставім 128 арену на гэту бойку. А, яму занадта. Добра, я магу табе паставіць 20 арену. Nie ma mowy. To co? Занадта дорага. Хаця б 10? Альбо 5 гэта максімум. Nie ma ryzyka, nie ma zabawy. А, добра, jak mówią. на 10 мы Zobaczymy. гатовы. Вось на іх можна выбіваць грошы. У 2 разы пачаў. Rozwalę ci mordę! A co to? Карацей, на гэтых бойках у пачатку зарабіць грошы самае простае. Але наколькі памятаю, гэта таксама не бясконца. Яны спыняюцца ў пэўны момант і кажуць такія: не, нахрен тебе. Не гатовы я з табой біцца больш. Нешта такое, то бок я памятаю, што гэта абмежаваная штука, але на хардзе лепей адчыніць усе здольнасці і адразу ty możesz prosto zrobić. Znowu przegrałem. Mogłem się tego spodziewać. Oto... А, пачакайце, так яны... А, яны тупо скончваюць, то бок з адным пазмагаўся і ўсё, ён потым змагацца не будзе. Так? Правильно памятаю? Nie, już mi wystarczy. Усё, так і зробім. З кожным Chcesz по oberwać одному разу. nieznajomy? My tu walczymy na pieniądze. Skopię ci tyłek i jeszcze na tym zarobię. Зараз Zobaczymy. позаробім. Вельмі эфектыўны ведьмар. І вось самае цікавае, па-моему, яшчэ досвід. Я магу памыляцца, але мне падавалася, што на гэтым мы можам зарабляць яшчэ грошы. Не, акрамя грошай, яшчэ і нармальна атрымаць. А чаму час ад часу? Калі я націскаю там, па тыпу з'яўляецца вось як працяг комба, наадварот я ўтвараю. Ну ладно, дзіўна. З афіцыянкай пазмагацца, добрая ідэя. Калі яна пагадзіцца, гэта ўсё павінна быць па пагаджэнні. Wygrałeś, przybłędo. Bierz kasę i daj mi spokój. Dobra. Hej! Twoja matka puściła się z krasnoludem! Ну, дарэчы, здароўем пакрыху гуляем. Chcesz oberwać nieznajomy? А, не, поўнасцю здароўе перад бойкай нам вяртаюць. Усё добра. Skopię ci tyłek i jeszcze na tym zarobię. Zobaczymy. Так, досвід ёсць. Нам прыбывае досвіду. І гэта без неабходнасці забіваць монстраў, там нешта такое. В прынцыпе, самы просты спосаб зарабіць досвіду. З грошамі яшчэ. Pięści mnie świerzbią. Спадзяюся, вам не вельмі цёмна, я хоць і падвысіў яркасць, але нешта мне падаецца, зараз мы зноwu цёмна нейкі час гуляемся. Wygrałeś, przybłędo. Bierz kasę i daj mi spokój. Давайте, może трохи яшчэ ярчэй зроблю. Ну вось, Dark Fantasy не такі уж і Dark. Żadnego wyzwania. Czekaj, jaka. Гэта не жадае змагацца. Pięści mnie świerzbią. І гэта не жадаюць. Ну, карацей, добра, гэта вось яны трое і самы круты з іх. Тоўсты Фред. Nie bijemy się z tobą Усё, więcej. зарабілі грошай. І... Я так атрымліваецца...
Мне яшчэ 1000, там трошки больш 1500 патрэбна на новы ўровень. Не дадаюць досыду да забойкі. Мне падавалася, што дадалі, але можа гэта забойку з тым Фрэдам мне толькі далі, таму што падскочыла ўвогуле, не? Так. Усё яшчэ ноч, давайте паразмаўляем тут Шані і з Аліном. Chciałbyś mnie o coś zapytać? Aha, już porozmawiali, dobra. To ty mnie uratowałeś, prawda? Tak, pomogłem strażnikom. Co się teraz ze mną stanie? Może poczekaj, aż zgłoszą się po ciebie bliscy. Nie, moja rodzina nie żyje. Mam tu zostać na dłużej. Przykro mi, mały. Nic nie szkodzi. I tak ich prawie nie znałem. Не-не-не, мы не усіх б'ем. Жанчын, дзяцей мы не б'ем, пакуль яны на гэта не пагадзяцца, добра? Давайте на гэта дамовімся. Калі яны жадаюць, каб іх пабілі, калі ласка. Але трэба спачатку спытаць згоды. Штанцы Шані. Ну-ка. Моя камера так нізка не опускаецца. У мяне больш пытанняў... Рэгана, як ты даведалася? Ну, па тыпу... Там же не бачна ні халеры. Дык з бочкай так же самае гэта працуе. Спачатку трэба згода ад бочцы. Непрапорцыйна адмалюецца. Мне падаецца, можа яна там баг было насамрэч. Можа быць, ні халера мне не дадалося, але ў пэўны момант у мяне досыць быў вось дзесьці тут. І мне падаецца, пасля тоўстага Фрэда падскочыў. Опа. Zaraza, do miasta nie można wchodzić. Kiedy mi się śpieszy? Ile jeszcze będę czekał? Zaraza się skończy, to bramy otworzą. Jeszcze z tydzień, może miesiąc. Ні халеры няма. Ну што, у нас атрымліваецца. У нас ёсць гэтае самае. Нам бы яшчэ квест нейкі больш канкрэтны атрымаць. Nie rozmawiaj z żebrakami. Można się od nich zarazić. Але прыйдзецца раніцы чакаць, што я памылку невялічку зрабіў. Я мог бы дачакацца раніцы і ў бойках удзельнічаць днём, і гэта ўсё. Таму што зараз час і будзе 3:30 зараз. Таму яшчэ да раніцы, ну, нормально так. Яна не вельмі хутка ідзе. Mam wrażenie, że słyszałem o twojej konfraterii. Я нам адвявіла гэтую Шаню ў 2004. Ну, ў прынцыпе, магчыма. А браму не адчыніць мне, так? Зачынена, таму што ноч. Таму што нахрен я пайшоў. Як у вас тут? О! Тут бясплатны адпачынак быў увесь гэты час. А мне яшчэ і 5 арэнаў забралі за гэта. Nie ma się gdzie śpieszyć. Оп. Доброй раніцы. Ну што, вы адчыніце браму? Адчынена. Я мо нешта не зразумеў. Квесты. Перамог тоўстага Фрэда. Так. Пра вось гэтых пачвар можна пашукаць. Это ўсё адсочваць, контракт нагуляў. З рэверэндам паразмаўляць і ў пошуках. Ну, давайте тады вось па галоўнаму квесту. А, і вось он мяне адпраўляе туды. Дом рэверэнда. А, можа брама толькі адчыненая адна, то бок тая далёкая. Ну, сюды не трэба ісці. Так, закрываемся. Ciężka służba. О, зусім іншая справа. І вось мы ў адчыненым сусвеце, у свеце ведьмара, і зараз адсюль пачынаецца наша падарожжа. У нас поўнасцю адчыненая мапа. Ну, як у нас? Як гэта? Вёскі каля Вызімы. Гэта мы... Вызіма сама дзесьці на поўначы. У саму Вызіму нас не пусцяць. Нам патрэбна тут разабрацца на мясцовасці, што тут адбываецца. У нас пакуль абмежаванні ва ўсім ёсць. Рэверэнд наша галоўны, як бы, квест, зараз мы да яго і пойдзем. Собака. Усё ў парадку.
Что тут здаралося? Ти куди? Угу, сховався. Ну, добре. Одо? Це хто таке? Kto Witają. mnie nachodzi? Jestem Wiedźminem. Trudnię się zabijaniem potworów. Czemu wchodzisz z bronią do mojego domu? Ja nic nie mam. Spokojnie, nie zrobię ci krzywdy. Chcę tylko zadać kilka pytań. Ja nic nie wiem. Nie gadam z obcymi. Nazywam się Geralt. Teraz już znasz moje imię. Napij się ze mną, panie Gerwant. Rozumiesz? Kto nie pije, ten kapuje. A ja nie lubię kapusi. Wypijmy. Не люблю ён капусі. Набухаемся. Прыйшлі і набухаліся. Цудоўна. Ён сказаў, што мы можам быць шпіёнам, а мы можам быць шпіёнам, а шпіёнаў ён не любіць. Najważniejsze А nie все ведаюць, што шпіёны не п'юць. U Wielebnego byłeś? А рэверэнда яшчэ пакуль не бачыў. Jakiego wielebnego? Idź precz, przybłędo. Добра, з ім можна паразмаўляць, толькі спачатку трэба рэверэнда знайсці вось гэтага па асноўнаму квесту. Ну, давайте пойдзем па асноўнаму квесту да яго. Так, почекайте-ка. Это я... А, я там... Отрымлюсь там тупик. У него ничем... О, каточек. Трошки захрас. Павольненько вельмі ідзе. Вельмі не спяшаецца. У гэтага кота яшчэ цэлы дзень. Для карчмы з кавалём? А, блин, ну можа... Ён можа яшчэ працаваць не пачаў, таму што там нікога не было каля яе. Lepiej zachować czujność. Ну, бачиш, зараз нікого нема. А ось і каваль. Ховався під дождж... А, яны ад дождża ховаються. Оце в этом справа. Tak, jestem krasnoludem. Nie wspieram skrycie ani jawnie skojatel. Tak, płaciłem już podatek i łapówki. Wielokrotnie. Dzisiaj. Spokojnie. Chciałem tylko porozmawiać. Spokojny będę w grobie. Czyli optymistycznie szacując za kilka lub kilkanaście dni. Postaram się nie przegapić pogrzebu. Wpadnij też na egzekucję. Raz zagonili mnie na wieszanie nieludzia. Mówię ci, ubaw popachy. Nie przepadają to za nieludźmi, co? Ani tu, ani nigdzie w północnych królestwach. Podobno jakiś urzędnik w Wyzimie dostał ostatnio nagrodę za innowację. Wynalazł szubienicę specjalnie dla krasnoludów. Co w tym innowacyjnego? Nic, ale jaka oszczędność surowca. Przy produkcji idącej w setki sztuk można zaoszczędzić na drewnie i zrobić więcej, dajmy na to, drewnianych mieczyków dla dzieci. Chcę cię o coś zapytać. Słucham. Krakować mnie miecz. A ty możesz zrobić mnie? Tak. Z meteoryta mogą mnie nową zbroję zrobić, ale meteoryta mnie nikogo nie ma. Так, а можешь jeszcze... Можешь продать нечто. Вельмі незадоволены краснолюд, калі што. Потому что не людей тут не любят. Chcę porozmawiać o broni. Nie jestem specjalistą od broni. Chociaż potrafię przekuwać miecze. Przynieś mi 3 rudy metalu, a wykuję ci doskonały stalowy miecz. Zaraz. Rozejrzę się za rudami. I jeszcze jedno. Pilnie potrzebuję pieniędzy, więc za 35 orenów mogę ci sprzedać znakomite smarowidło na miecz. Nie jest może do końca legalne i rozpowszechnione. Ну ось, воно шмаровідло на меч продає. Але навошта яно мне зараз? 35 аренов доволі шмат. Давайте заплатим, нехай роз'єм. Ten smar Może nas bardzo proknęli poprawia zaraz. jakość broni. Można go wykonać z tłuszczu i kilku składników. Posłuchaj uważnie. Muszę wracać do pracy. Dobra. Gdzie tam katoczek? Nie podaється, ono się jeszcze tam. A, no to wiadomo, że on tam, i on że nikogo nie spieszaється. I on настільки не спішає, А ось, пішов від мене. Сиходить. От у процесі сиходження. Мяу.
Ну, у прынцыпе. Паслязаўтра ён можа і да карчмы дайдзе. Я ведаю, чаму ката няма на кенцы. Это вось ён. Ён проста не паспявае туды прыйсці. Ён прыходзіць, ён калі пакуль ідзе да карчмы, ўжо ноч, і ён потым ноччу не ідзе ў карчму. А потым наступае дзень, і ён ідзе назад, і ў выніку, як бы, у прынцыпе, ён на месцы проста сядзіць. Наколькі памятаю, там увогуле каля карчмы павінны быць людзі яшчэ. Павольны рэжым, ну, адпачывае. Я упэўнены, што тут павінны быць яшчэ людзі, але зноў ж зараз дождж, і яны, можа, усе вось проста хаваюцца вось тут. Вось ты, напрыклад. Podobno niedawno przyjeżdżał. O, z tobą można porozmawiać. Witaj. Witaj. Co za parszywe miejsce. Utknąłem tu z zapasem towaru, a żona i dzieciaki czekają w mieście. Dlaczego nie możesz wejść do miasta? Bramy Wyzimy są zamknięte z powodu zarazy. Nic tak nie rujnuje handlu jak lokalna epidemia. Pozostaje cierpliwie czekać. Większość chorych wymarła, ale jest jeszcze bestia. Są bandyci. Zaprawdę do kompletu nieszczęść brakuje tylko poborców podatkowych. Chcę cię o coś zapytać. Słucham? O, можно обменяться. Давайте... Ага, книги я ему не продам. Добро. Информация по розных... книги по 200-300 аренов. Не халер, сабе. Не, нахрен, бывай. Там з тобою ще чоловік стоїть. Скоро не можу вийти до міста, бо modlę się w świątyni. Мені подобається, яны, літаральна яны хаваюцца ад дажджу. То бок яны бы стаялі тут паўсюль, просто стаялі бы. Але зараз яны канкрэтна хаваюцца ад дажджу. Яны спрабуюць там свае скрипты выканаць, вось, напрыклад, зараз я паразмаўляў з ім, і ён пашоў на сваю кропку. Але хутчэй за ўсё ён дойдзе і зноў пойдзе хавацца ад дажджу. Круто. Ale śleje. Тюльпаны трэба? Ну, для здоровых сексаў, дык, блин, там кніга по тюльпанах 200 аренаў. У мяне столькі няма. У мяне на алкаголь толькі хапае. Ciężka służba. У Скайрыме хаваліся? Не памятаю. По-мойму, не. У іх быў распарадак, але на надвор'е, ну, было пофіг у Скайрыме. Оп, зайшлі ў закінутыя дамы, тут 2 трупа валяюцца. Просто, ну, просто так. Оп. Naucz mnie 2 zabijać трупа ў ludzi. Хансе, пры гэтым дзеці Naucz гуляюць mnie наоколо. zabijać ludzi. Ну, цудоўна. Спакойная. Проста вёска. Яшчэ труп. У сваім жа ложку. Я так разумею, гэта баргесты ўсё нарабілі. Прыкладна сітуацыя зараз у мясцовых. Па начах баргесты гэта такія, ну, як пекельныя сабакі. Bestia zła. 3, 4, szczerzy kły. 5 i 6 chcecie zjeść. Ось і нават дзіцячая лічылка. Nie chcę być strażnikiem. Ja też nie chcę być strażnikiem. Цікава размова. Вось, і крацей дзеці, нават дзеці гэта перадаюць ужо. Я могу покласти сюда? Я не могу ничего сюда покласть, у меня нема. Это что за раздзіўнае там было на мапе у мяне? Ну ладно. Я ўсё спрабую думку распавесці. Дык вось, навокал у нас вёскі, навакол Вызімы, яны поўнасцю акружаны, па начах нападаюць баргесты, якія забіваюць мясцовых. Іх вядзе наперадзе яшчэ, ну, істота, якую называюць проста пачвара. Ну, і гэта лідар баргестаў. Чаму яны па тыпу не ведаюць, гэта мы яшчэ там будзе. Гэта галоўная сюжэтная лінія, скажем так, гэтай вёсцы. Ну, вёсак увогуле. Ось у наваколлі мы тут паміж імі ходзім, дамоў розных. Хутары. Вось. І мы спрабуем трапіць унутр Вызімы. Ну, і можа спачатку разабрацца з баргестамі, а ўжо потым, ну, як тут трапіць. Нас хутчэй, ну, я ведаю, што нас у Вызіму не пусцяць, таму прыйдзецца разбірацца тут увогуле з мясцовымі размаўляць, як справа тыкаецца.
Witajcie, Wiedźminie, łowczym tu jestem. О, до речі, я пам'ятаю вже розмову навіть. Pewno zastanawiacie się, Гэта skąd wiem, каралеўскі żeście лоўчы, wiedźmi. то бок той, хто палюе на пачвара добре, і не на chcecie жывёлак wiedzieć, увогуле. wasza Ён wola. робіць гэта Чым як бы rzecz? за зарплату. Так? Але справа ў тым, што плаціць яму у дзесяткі разоў больш, чым нам. То бок, напрыклад, тут опцыя, які нам будуць плаціць там па 3 арэна за галаву, ну я ад балды зараз лічбу бяру, яму тут будуць плаціць 300 арэнаў за аднаго. Разумееце розніцу, так? Колькі вось за утопцы ты Powiedzcie mi, panie атрымліваеш? łowczy, ile bierzecie za ubicie utopca? Nie mogę. Tajemnica zawodowa. Персональний секрет. Dajcie spokój. Przecież ten sam zawód wykonujemy. No, niby tak. No to słucham. Ile za utopca? Zależy kto zleca, ale tak W średnim średnio to 80 arenów. Około 80 Ładnie. arenów. Wiedziałem. Od początku wiedziałem, że coś jest nie tak z tymi cenami. Spokojnie, panie Wiedźmin. Świat idzie naprzód, wszystko drożeje. Tylko anachroniczny Wiedźmin pracuje za psie pieniądze. I jeszcze mnie parszywym odmieńcem nazywają. Jaka praca, taka płaca. Co mówiłeś? Nic. Ну, карацей, нам ні халер не плацяць, паршыўцам клічуць, і ўвогуле сітуацыя хіровая у ведзьмароў, а гэтай лоўчай каралеўскі, ён проста 80 арэнаў заплаціць за працу. Szukam roboty dla Wiedźmina. No, W zasadzie больш sam нам і не miałem плацяць. się tym zająć, ale skoro już jesteś... Miejscowi powiadają, że nocami potwór jakowyś łazi po brzegu jeziora i zżera spóźnionych chłopów. Zalęgło się też coś w krypcie. Gul zapewne. Rozejrzę się. Gulu Ale najpierw krypcie. powiedz, ile za to dostanę. Ech, wy Wiedźmini, nic bezinteresownie. Powiem tak, zabij stwora, przynieś mi dowód, a zapłacę sowicie. І вось гэта, па-моему, наконт крыпты, вось гэта той момант. Я такі тут збіраюся ў крыпту. Гэта першы заказ, які мы тут можам узяць і рэальна выканаць, ну, як бы зарабіць грошай. Але атрымліваецца, мы ў крыпту гэту збіраемся, падрыхтоўваемся, прыходзім, а там нахрен людзі. Насамрэч. Chłopi mówili coś więcej o potworze z nad jeziora? Tylko tyle, że grasuje nocą i zabija ludzi. Poszukaj nad brzegiem koło domu Harena. Jak wyglądał ten stwór z krypty? Wydaje mi się, że to zwykły gul, ale czort wie. Pójdź i sam sprawdź. Я, по-моему, нават кнігу па гулях я магу зараз памыляцца, я ўжо не памятаю, даўно было. Але такое адчуванне, што я літаральна падрыхтаваўся, там кнігу для на гуляў купіў, разабраўся, сабраў ты самыя травы, падрыхтаваўся, там ўсё зарабіў, самыя мелкія моманты. І потым вызначаецца, што гэта нахрен не гуль, там не халеры. Уся моя падрыхтоўка проста нахрен нікому не патрэбная. Гулі тут былі ж? Былі, так, не, сапраўдныя гулі ёсць, проста ў гэтай крыпце, у якую ён канкрэтна кіровы, па-мойму, якраз такі не сапраўдныя, там няма гулей ніякіх. Так само нічога туды не пакладу. Чытаць я на мясцовай таксама не ўмею. Добра. Nudzę się. Mój tato Dzieci ma większy gulają, miecz co? niż ty. Nogi mnie Wyglądają się нормально. Заходзіш у хату, а там труп. Цудоўна, так? На палову з'едзены яшчэ. Яго ёсць кінжальчык і 6 арэнаў. А, ну вось, я кінжальчык не могу нават скласці некалькі кінжальчыкаў, я павінен прадаць свой папярэдні. Яргулі былі, так памятаю. Блин, у гэтага хату ўвогуле нельга зайсці. Ja chcę być salamandrą. Nie chcę być strażnikiem. А, до речі, те саме. Трофеі, я вось не памятаю. Гэта ў нейкай частцы ведьмара, ну, ёсць такая, так, шлях да пячоры. І месца сілы яшчэ, так? Медальён ведьмара, вось тое, што паказвае, што я магу яго... Месца сілы, а што я магу зрабіць? Ритуал магії. Добра. Што яны робяць? На 5 гадзін мы атрымліваем моц знакаў. Добра.
А тут трофей толькі здаць лоўчаму другой бафы. Вось я памятаю, механіка, калі трофей, ну, ведьмар же, ну, як бы фантазія ведьмара, так? Вы палюеце на пачвары і несеце з сабой доказы таго, што вы забілі нейкую пачвару. Гэта круто само па сабе, то бок, ну, як бы у фантазійным сусвеце ведьмар хутчэй за ўсё будзе у паход свой, ён ісці будзе без трофея, вяртацца ён будзе з трофеем. Трофеем будзеш здаць, ну, як мага хутчэй. Пры гэтым час ад часу ён трофей збірае і яшчэ не ведае, каму ён пабачыў моцную пачвару, забіў яе, а потым пашоў шукаць таго, хто можа за гэта больш заплаціць за яе забойство. Ну, вядома, часцей не плаціць ужо ў такім выпадку. Гэта на што? Таксама паляпшэнне. А арт узмацняецца на 50%. У пячору мы не пойдзем пакуль, не нахрен, мы тут памрэм. І гэта вельмі круто, як фантазія мне падабаецца. І ў першай частцы ты носіш з сабой, як бы, ну, галаву пачвары, проста прыносіш, даеш яе, і, ў прынцыпе, вы бачыце не вельмі доўга гэта з сабой. Ну, галаву там гэтую. Але у другой, там, трэцяй частцы, вось там, дзе даюць бафы, вы атрымліваеце вы часцей падарожнічы. Па-моему, трэцяй вы ўвогуле на каня прычапляеце гэтую галаву там пачвары і атрымліваеце за гэта бафы. Вось такое. Мне вельмі падабаецца канцэпт, таму што вы часцей тады ў гульне праводзіце часу з гэтымі галавамі. Вось. Увогуле зрабіў бы, можа, апцыянальным, то бок, калі жадаеш, ты можаш спакойна павесіць і атрымаць баф, а калі жадаеш, можаш схаваць вот гэты трофей, калі вас напружвае адрубленая галава пачвары на коне. Вось такое. Я не памятаю, ён адключаецца ў трэцяй частцы ці не. А там няма склепу ў адной з хатаў, дзе трупы? Не. Падаецца, не. У зіме, магчыма, хутчэй за ўсё. Потом по сюжету в любом бафы і па. Ну, треба розуміти, що ж таки приходиться платить. To pierwsze miłe słowa, jakie usłyszałem w tej okolicy. Lubię przyjezdnych. Taki jeden zawsze obsypywał mnie kwiatami. Ja tak rozumiem, że jej można kartku otrzymać. Jej można podarzyć kwiatki, tak? Na, trzymaj kwiatki. Tulipany. Tylko nie każecie mi, że zaraz kartkę mojego będzie. ukochanego. Ja Powtarzał, prosto... że jestem najpiękniejsza. Uważasz, że jestem ładna? No właśnie, wariant, gdzie my chociaż już otrzymamy kartkę. A nie, Chciałem просто... ci sprawić przyjemność. Bywaj. Приємно я ожидав зробити. Ні, ну блін, я ж не ведаю, що буде з Ютубом. До речі, цікаве назирання. На Ютубі я би жадав провести експеримент. Я думаю, я підрихтуюся до його, ну, трошки підрихтовки потрібно. Жадаю поекспериментувати трошки з Ютубом, тому що по вигляді, по аналітиці, з того, що я бачу, мяне показує, скажімо так, не у тим регіоні. Из-за того, что меня показывает не в тым регионе, виды не вельмі распаўсюджваюцца, так? Ну, то хотя бы записи стрымоў нават. І гэта даволі дзіўная сітуацыя атрымліваецца, што яны як бы, калі трапляюць туды, куды патрэбна, яны добра распаўсюджваюцца. Але YouTube бясконца спрабуе яго піхнуць у адзін і той жа рэгіён, у не той. Вось такая цікавая штука, і потым ён жа і вырашае, што ну я не буду прасоўваць гэтае відэа тады. Вось, таму што яно не прасоўваецца. І ёсць такая цікавая думка паспрабаваць трошкі, на жаль, нельга заблакаваць рэгіён для сябе, ну, просто паспрабаваць часова там альбо на відэа адключыць, альбо ўвогуле адключыць рэгіён, каб бы эксперыментаваць. Таму ёсць ідэя, як гэта абысці, але гэта рызыкі пэўныя. Я магу сабе наградны аккаунт заблакаваць на ютубе. Вось, хочацца паспрабаваць, таму што чаму я даведаўся яшчэ пра гэта? Адзін з самых заляцейшых відосаў заблакаваны ў гэтым рэгіёне. Вось, ну, з запісаў стрымоў. Гэта вельмі дзіўна. Ось. Ну, z jednego boku nie wielmi dziwna, ale jest ciekawe nazieranie. Гэта już znowu ja. Taki jak od mojego ukochanego. Powtarzał, że tam jestem mówił, że idziesz u kryptu, czekajesz gulio, a tam wawiorki siedzieć. No, właśnie, tak. Tylko tam nie wawiorki, bandyty, po-moему, byli, nie? Chciałem ci sprawić. I krypta była, ona prosto тут. Ja wiedział, że тут, gdzie padman z kryptaj, гэта тут, na tej lokacji. I on u poli dzieje, to bo kryptu można prosto zajść. I ona powinna być u tych samych, u przygardzie w zimę. Wiedźminie, mój wnuk umiera na zarazę i bardzo cierpi. Okażesz mu litość. Co masz na myśli? Słyszałam,
że wy, Wiedźmini, znacie sekret leku zwanego białą mewą. Powiadają, że to lekarstwo przynosi ulgę cierpiącym. Chciałabym, żeby mój wnuk umarł bez bólu. Мы можем дать ей зелье, якое забье ее сына, але успокоим. Так. И он помирает от отруты. Але, блин, я же не ведаю, ну, не, Myślisz, że нахрен. ślepa jestem? Я не збираюся. Не, обыдешься. Не збираюся давать ведьмарские, это самое, зелье людям просто так. До Золтана поспеем завітати? А Золтан же тільки у городі. Ён же у Візімі, а Візіма доўгая. Ну, вибачаюся. Ось гэты прыгарад Візіма, ён доўгі-доўгі. Ён на шмат гадзін. Ну, і калі я не блытаю, по-моему, Золтан быў унутры горада. Ojej. Czuję, że ta Mam kurwa wielką wiedźma nadzieję, ma że na jeszcze mnie kiedyś się ochotę. spotkamy. Так, я книжечку нейку подобраў іх. Выбачце, мне тут ежу у вас патрэбна было забраць апошнюю. Тут на березе? Не. Падаецца, не. На березе Скаятаэлі. Добра, ідем. Вёскі, а нам патрэбна вось сюды. Дом Реверенда. Слушай mnie. Не, Золтан, пачакай, ён у прыгарадах ёсць, Золтан? Я просто не Czuję, памятаю. że ta kurwa wiedźma ma na mnie ochotę. Ну уже, вы бачыце, памятаць усё мелкія дэталі ў гульнях, якую ты праходзіў апошні раз прыкладна 20 гадоў таму, ну ладно, не 20, менш. Это да халеры. Nie rozmawiam z obcymi. Не, Золтан шмырэны. Так, яна не жадае з незнаёмцамі размаўляць. Можна даць ёй грошы, але... Ну, давайте, можна яе подкупіць. О, блин. Колькі яна жадае? Давайте 15. Ну, 20 прапанаваная кошт, давайте. No i Так, Opowiedz мясцовыя mi o травы. tutejszych ziołach. zimejka to pospolita roślina. Płatki jej kwiatów służą do przyrządzania lekarstwa Чаму na ведьмароў не любяць bezsenność. рабу жыхароў вёскі? А Шепарда чамусьці ў Mass Effect любяць. Пры гэтым Шепард робіць літаральна тое ж самае. Просто апошнія рэчы ў людзей забірае, у хаты вырываецца і рэчы апошнія забірае. Abigail przed nią maść naczyrać. Можа ўсё насамрэч наадварот. Гэта я не ну, я рабую іх, таму што яны мяне не любяць. Czuję, że ta kurwa wiedźma ma na mnie ochotę. Так. Nie chcę, żeby mnie ludzie widzieli z Wiedźminem. Просто проверяю хату. Просто проверяю хату. Мимо пробегаю. Powinnam wydoić krowę. Не ждай размаўляць. Ну і ладно. Ежу падарыць, можа быць, і быў варыянт, але ўжо позна. Sąsiad znów bił w nocy żonę i znowu jest... Вось ён, калі бачыце, вось там брама ў зіму і вось гэтая вёска. Мы зараз Реверендам размаўляць там, нешта да яго ідзем. Stój przybłe, znaczy kimżeś jest? Wiedźminem, jak zauważyłeś. A my jesteśmy milicja. Porządku pilnujem. Nie przeszkadzajcie sobie, już idę. Musimy zobaczyć, czy aby chory nie jesteś. Mam immunitet. Jestem odporny na choroby zakaźne. Ja tam nie wiem nic o żadnych immunitach. Sprawdzić musim. Jak? No, oglądnąć musim. Wyglądacie paskudnie, ale chyba zdrowo. A możecie przejść. Bywajcie. Праверылі нас на хваробу. Выглядаеш паскудна, але здаровым. Ktoś cię nasłał na Oda? Wiedziałam, że... Гэта карацей мясцовая міліцыя, якая не пушчае, ну, хворых. Żyły sobie wypruwa marzona i...
Po zarazie padły zwierzęta i dzieciaki z głodu płaczą. Nie mam czasu na pogaduszki. Ось, можно ей ежу дать? Дать ей хлеб. Znam tylko stare Добра, ежа подойдет. Некі мажорнае сяляне сапраўдна на лаўках спалі, а гэта над паложку для кожнага маюць. Ну? Chętnie posłucham. Wnuki lubią, jak opowiadam o utopcach. Na przykład o córce młynarza, co No została kwartyrny szuset, topienicą. prawильно? Z kamieniem młyńskim u szyi rzuciła się w głębiny, gdy jej ukochany wybrał inną. Gdy utonie ktoś ogarnięty wielką żądzą lub wielką namiętnością, powstaje z dna jako utopiec. To właśnie przydarzyło się córce młynarza. Powracała potem nocami, prześladując żywych, a aż przybyli rycerze zakonu płonącej róży i przynieśli jej wieczny Історія spoczynek. об дочці Млинара, яка утопцем стала. Zakon płonącej róży tępi I pra potwory. jeszcze orden palaючої róży. Zakonnicy chronią ludzi przed bestiami i nie biorą za to pieniędzy. Nieuczciwa konkurencja. Так, трошки даведаліся пра утопцаў і нам інфармацыю пазбіралі. То бок мы вось, што цікава, мы атрымліваем інфармацыю аб монстрах не толькі ад таго, што мы там ну кнігі чытаем, там бываем, а просто размаўляем з людзьмі. Вы зараз ёй паразмаўлялі, нам байку старую распавяла, і мы згадалі, як это працуе. Ордэн Казлы. Але там ёсць нармальны хлопец. Ну там той хлопец адзін, ён, я не памятаю яго імя, ён же адукатны. Zabieracie rodzicom dzieci i szkolicie je na Wiedźminów. Wielebny zarządził daninę na Так, з рэверэндам трэба паразмаўляць вось там. Zgiń, przepadnij! Niech spali cię wieczny ogień, czarci synu! Spokojnie, Wielebny. Chcę tylko porozmawiać. Nie ma o czym. Jest. Szukam salamandry. Ponoć można ich tu spotkać. Zabiją nas przez ciebie. Odejdź! Potrafię się odwdzięczyć. Co masz na myśli? Słyszałem, że macie problemy z bestią. Nic ci do tego. Jestem Wiedźminem. Mógłbym wam pomóc. Był tu ostatnio inny Wiedźmin. Zwał się chyba Berengar. Obiecał, że pomoże nam zabić bestię. Na Ale kiedy pewno tylko Shadow usłyszał jej tutaj skołyt, jeszcze jest, wziął nogi za pas. Так, прыходзіў ужо вядьмар, які спрабаваў забіць гэтую пачвару, але сышоў. Nie chce mi się w to wierzyć, ale ja nie jestem Berengarem. Jeśli chcesz, bym uwierzył w twoje dobre intencje, ponieś światło wiecznego ognia do ludzi, by rozjaśniło mroki. Naokoło wsi jest 5 kapliczek. Nie myślisz chyba, że ogień odstraszy bestię? To nie jest po prostu przerośnięty wilk czy pies. Wieczny ogień, bluźnierco. Owszem, odstraszy bestię, albowiem powiedziane zostało. Mimo iż mrok w duszy jego, a oblicze potworne, nie sądźcie go pochopnie, albowiem poniesie płomyk nadziei w noc niebezpieczną. I jeszcze tylko w blasku ognia wiecznego bezpieczni będziecie. Zgoda, ale będzie ci to kosztowało 100 orenów. Niech będzie, ale pamiętaj, wieczny ogień musi zapłonąć nocą we wszystkich 5 kapliczkach. Inaczej wszystko na nic. Крацей, ён для нас мае працу. Запаліць агонь у капліцах навокал усяго там, ну, тэрыторыі гэтай каля вызімы. У 5 штуках і заплаціць ён за гэта нам 100 оренаў. Ідэя такая, што гэтая штука павінна адпудзіць баргестаў. Вось прыкладна агульна гэта галоўная гісторыя, як бы прасоўвае наперад. Так. Дарэчы, гляджу на гадзіннік. Насамрэч мне ўжо трэба скончваць. Сёння пятніца, але праца ўсё яшчэ стаіць і працу трэба працаваць. Вось, на гэтым буду скончваць. У нас на як перакладаць гульню яшчэ адпраўляецца 1500. Дзякуй вялікі, гаспадар. Будзем глядзець зараз, што ў нас ёсць, што ў нас там чым займаецца, і буду вас перадаваць далей. Наш вядьмар будзе тут, прыпаркуем яго ў гэтым горадзе. Будзе займацца наступнае, ну, калі пераможа вядьмар, то ён будзе паляваць далей на пачвар. Хутчэй за ўсё паспрабуем сунуцца ў тую крыпту, дзе не гулі сядзяць.
Вось да яе. І яшчэ выканаем квест вось на гэтыя каплічкі, бо таксама 100 арэнаў ёсць 100 арэнаў, і грошыкі нам спатрэбяцца. Ось. А чым гэта адрозніваецца ад пакланення вечнаму агню на плошчы перамогі? Гэта дзед гучыць нармальней, чым тутэйшыя вогнепаклоннікі. Складанае пытанне задаеш. Складанае пытанне. Добранька, добрага вам дня. Зараз глядзім, хто у нас што робіць. Хто у нас чым займаецца зараз? Бачу Ліл Зорка зараз у другім Overwatch. Буду перадаваць вас да яе. Добрага вам дня, добрых вам выходных. Мы побачимся з вами ў панядзелак. У панядзелак я хутчэй за ўсё пагуляем, даўно не запускаў Dyson Sphere Program, вам не паказваў, насамрэч там я ўціхаря пакрыху сваю фабрыку будаваў. Будую сферу Дайсона, вельмі прыгожая гульня па тыпу Факторыо, але прыгажэй проста візуальна і трошкі прасцей у некаторым сэнсе. З падарожжамі ў космосе за робота будуем фабрыкі. Пагуляем у яе хутчэй за ўсё, і ў аўторак у нас Mass Effect Andromeda. На сераду яшчэ не вызначыўся, нешта можа іншае. Паглядзім яшчэ. У нас Mass Effect Drive мы скончылі учора, і пакуль я бы даў перапынак, але наступнае будзе праз некаторы час мы пагуляем у Алана Вейка. Вось, буду адпраўляю ўжо, пачынаю рэйд, пакрыху ён збіраецца. Добрага вам дня. Co by tu wykombinować?